Вітаю, Пурбай, вітанки. Зараз будемо починати. Перепровіряю гук. Ці нормальна гульня. Гульня ніяк тихо. Ніяк тихо. Треба, може, у самой гульні і змінити трохи. Ну, криху давай подимем. Ось так. Будемо слухати. Вітаю, Вячеславович, вітанки, Пурбай. Сёння далей мы працягваем наш марафон по галасаванню і мы гуляем тое, што абіраеце вы, то бок мы ўжо так другі тыдзень. І гледзячы на тое, што нам пакуль выпадае, за 2 тыдні на выпадала, я бы сказаў, што мы хутчэй за ўсё працягнем і на 3-й тыдзень, і мы будзем яшчэ і 3-й тыдзень лупіць па галасаванню далей. Вось, спіс у нас прагледзіўся вельмі моцна, прям вельмі моцна за гэтыя 2 тыдні. Што цудоўна, таму што мы і пагулялі шмат таго, што прагаласавана, і тое, што ў нас даўно за што даўно не галасавалася, таксама ў нас уляцела, і яшчэ ну, і яшчэ трошкі карацей. Вось, цудоўна. А план такі, пасля стрымаў па галасаванню, пасля марафона, а то бок гэта праз хутчэй за ўсё, праз тыдзень, наступны тыдзень яшчэ так працягваем, то зробім пачнем серыю стрымоў па Divinity Original Sin 2, таму што нагаласавана просто гіганцкая колькасць пунктаў на Divinity Original Sin 2. Перамагала яна шматлікую просто колькасць разоў, просто шалёную. І я вельмі ўдзячны ўсім, хто за яго галасаваў. Мы ўжо прям нармальна прасунуліся і па сутнасці скончылі першы акт, яшчэ і другі, і там карацей мы будзем актыўна яго праходзіць. Хваста хопіць яшчэ на 2 тыдні. Ну, глядзі, мы, атрымліваецца, гэты тыдзень я ўжо лічу, што скончаны. Я яшчэ 1 тыдзень зараблю дакладна. Вось. Ну, я думаю, я прям не думаю, што я буду ўжо калі другая палова тыдня, і зараз чацвер. Вось, засталася толькі пятніца, за якую мы не ведаем, што галасавалі. Я амаль не патраціўся, шчыра. За гэтыя 2 тыдні ніякіх новых гулень амаль не набыта, там, ну, мінімальна, карацей, траты абсалютна. Таму значна менш, чым я разлічваў. І гэта добра, таму мы можам, у прынцыпе, спакойна сабе, магу спакойна дазволіць сабе 3-й тыдзень, які быў пад пытаннем, у залежнасці ад таго, як першыя 2 прайдуць. Вось, а хвост ён дапаўняецца. Справа ў тым, што хвост яшчэ літаральна за гэты месяц, то бок за бліжэйшыя там дзён 20 дадасца яшчэ 3-4 гульні у спіс да хвоста. Там 2 гульні, а хто-небудзь скарыстайцеся, калі ласка, хвостом паглядзім разам. Там 2 гульні, вось зараз я бачу там 3 гульні, так? Пачакайце, у нейкі момант я прапусціў учора на стрыме, што City Skylines выратавалі, так? Ну, глядзі, хваста можа і не хопіць, вось, але гэта неблагі знак, мне можа ўсё ж такі зрабіць штуку, якая, тыпу, калі няма такіх гулень, то гэта самае, даставаць ужо ў наступнай партыі, можа гульню, за якую даўней за ўсё не галасавалі, таму што яна вось-вось трапіць у хвост у любым выпадку. Вось, такім чынам у нас заўсёды будзе што ў хвасце, але я кажу, там літаральна праз некалькі дзён, мне падаецца нават. Давайте я зараз хуценька нават гэта праверу, у мяне ёсць скрыптик, які гэта правярае. Толькі адзінае, што мне кожны раз прыходзіцца здагадвацца, калі прыкладна ў нас гэты спіс гэты павінен скончыць так. Я возьму сёння у нас другое, так, і я зараз вось так тырк. Не тое. Так. У нас ось зараз он так супадае, то бок па сутнасці, калі мы дададзім яшчэ вось 10-10 будзе, які у нас там гульні. Літаральна праз тыдзень, каб вы разумелі, у гэтым спісе будзе 7 гулень ужо. То бок гэта спіс вельмі дынамічны, ён прямо змяняецца. The Guild раптам уварвалася. Так, акрамя The Guild, я кажу, яшчэ бліжэйшыя у некалькі дзён будуць Might and Magic 9, цывілізацыя 6, і што там, Астранір яшчэ пад пагрозай будзе. І Хронакрос ужо ёсць у спісе, псіханаўты другія. Яны апошнія сярод гэтай сямёркі. Я кажу, гэта літаральна тыдзень, і туды яшчэ дадасца. Таму я думаю, што вылетаючы ў гэтай старыя гульні, мы марафонам нават іх усе не прыбяром, яны будуць дадавацца, і гэта будзе працаваць пакуль нармальна, тып 6 паўгады яно, у прынцыпе, адэкватна. Вось, і можа быць, нават і не трэба планку нейкую змяняць.
Нібыта сам казаў, што выратавалі. Яно, ведаеце, у капным стрыме сачыце яшчэ большая колькасць рэчаў, і яно, можа быць, і сказаў, у той момант звярнуў увагу, але у галаве не адклалася, мог не запомніць. Ты не думаў зрабіць не тыдзень рулеткі, а тыдзень кожны дзень перамагае гульня з найбольшай колькасцю дайса, магло б прыбраць размутыя гульні. Ведаеш, раней я бы сказаў, што не, але ты маеш рацыю. Ты маеш рацыю, гэта мае сэнс. Вось, таму Пурбай. Я думаю, што я з тобой нават згодны. Я думаю, што варта так і зрабіць. Ну, па сутнасці, што мне для гэтага патрэбна? Мне патрэбна проста зрабіць у ідэале, каб мой таймер працаваў кожны дзень у 12 адпрацаваў. І так тыдзень зрабіць адзін, каб яно адпрацоўвала так кожны дзень. Акрамя пятніцы, можа. Пурбай, мне падабаецца ідэя. Мне прям падабаецца. Я думаў, мы аб гэта абмяркоўвалі, але мы абмяркоўвалі паўтары гады назад, і тады гэта было не актуальна. Вось, некаторыя ідэі, яны ўсё ж такі, ім ёсць свой час. І зараз, мне падаецца, ты маеш рацыю, таму што топ у нас выглядае... Я, не гуляю зараз тут War Empire, ні халеры, але я хацеў бы разабрацца з гэтым таксама. Так, у нас топ даволі салідны такі, гэта вялікая колькасць пунктаў. Я яшчэ, іншыя штукі думаў. Так... Рэдкі так цераз раз абірае топавых. Гэта так, але я скажу, апошні, давайте вось, прям скажу, што было. У нас, як яно, бяром ідём у пераможцаў, і калі паглядзець апошніх пераможцаў, то 42 000 перамога, 10 000 перамога, 37 000 перамога, 57 000 перамога, 15 000 перамога, 25 000, в прынцыпе так, вось, 600 ёсць, 50 000. 59, 100, 1000, античембер у нас 1000 перамог тады. Вось, 60 000, 40 000. В прынцыпе, так. У прынцыпе, яно, як бы, праз раз там неяк абірае. Вось, але далёка не кожны раз. Калі рулетку круцілі учора? Вось, учора круцілі, мы зараз кожны дзень круцім рулетку, каб паглядзець, акрамя сёння, мы сёння круціць рулетку не будзем, мы будзем абіраць, як звычайна, проста па таймеру, вось, і гэта вызначыць у нас пераможцу на пятніцу, гэта у нас наша звычайна. Вітаю, Вырывай Геймінг. Вось, я думаю, можа быць топ усё ж такі зрабіць, але я трошкі адкладу, бо гэта можа быць пасля серыі пасля DOS 2. Вось. Учора з раніцы. Так. Мы, па сутнасці, 12 круцім рулетку, і мы зараз за марафону атрымліваецца 12, вось, каля 12 мы крутім рулеткі. Так, добренько, давайте утыкацца, што мы тут, дзе мы тут, што мы рабілі. У нас грошай няма, я вам скажу. Каб яно ўсё працавала, нам патрэбна грошай больш. Я, па сутнасці, магу, в прынцыпе, адразу скончыць гэты ход, але, можа быць, ацаніў, што ў нас увогуле адбываецца. Віншую, 50 стрімаў стрик. Віншую. У нас ёсць... Слухайте, а з кім мы ў вайне? Мы, па сутнасці, з Аўстрыяй у вайне, так. З Аўстрыяй, з Прусіяй мы ў вайне. Добра, што хоць не з Расіяй. А то бы ўжо з усіх бакоў у нас бы падзел Рэчы Паспалітай адбыўся бы значна раней, чым планаваўся. Нам патрэбна... У нас ёсць армія даволі вялікая ў горадзе, у Варшаве, так. І яшчэ вось тут. А што бы мне такога зрабіць? Па сутнасці, калі ён паспрабуе неяк прасунуцца наперад, я проста магу яго паспрабаваць падлавіць, так? Каля невялічка гэтага гораду можна напад зрабіць. Проста што я бы ўвогуле не хацеў з Аўстрыяй-то змагацца. Я адбіўся, слухайте, хацелася б сабе яшчэ горад, пакуль у нас Прусія просто разваливаецца прям на вачах, я літаральна ад яе нічога не засталася, хацелася б ад яе урваць яшчэ што-небудзь, пакуль ёсць магчымасць. Стрык, каманда. А я вось, дарэчы, не ведаю, ці ёсць магчымасць у мяне праз бота даставаць інфармацыю па стрыках, я не думаю. Можа быць і ёсць, але мне падаецца няма пакуль. Як мінімум у бота, які у мяне. Вось, можа быць, у апішцы Твіча ёсць уже такая магчымасць.
Так, добра, давайте конец хода, я пагляджу, куды ён пайдзе, таму што калі ён гэтай арміяй збіраецца хоць на штосьці нападаць, то я спакойна перахаплю, вось тут у мяне ёсць у гэтым рэгіёне, у Сілезіі. Ёсць чым перахапіць. Што у нас па тэхналогіях? Па-па-па-па-пам, вось яны, тэхналогія. Тэхналогіі у нас зараз... дакладна, вось гэта штык. Яны прям крутая штука. Глядзіце, у нас зараз штыкі такія, тыпу, якія тыркаюцца ў дула, то бок у нас літаральна прям у дула. І мы можам зрабіць штыкі, якія прывешваюцца потым да ствала ўжо гэтага, да рулі. Выбачаюся, руля. У рулю прям тыркаецца, і мы можам прывесіць тое, што якраз таки на руль, наадварот, вешаецца на рулю і не перашкаджае страляць. Ну вось, ну калі не пагнецца, конечно, вядома. Так, добранька, наступны ход. Куды ты пойдзеш, а? Хлопча. У яго ёсць невялічка там армія. Можна паскорыць трохі? Ось, тык-тык-тык-тык-тык. А ты прытупалі туды. Куды яны там? Куды яны там ходзяць? Шо вы ходзіце? Не хадзіце. Зараз эту армію адправім. Так, рейд на Краков. Вось он з этой армией сунется. Давайте забираем нашу армию отсюда. Давайте прям вось усё. И одразу просто у поле вось тут их сустрэнем и вынесем эту армию австрийскую. Не халеры мне тут не зробіць. Рейд он там мне зладзіў, а? Ачмурэў. During the deployment phase, you can secretly arrange your units inside the deployment zone before battle commences. The enemy general will deploy his men within the opposite area. When you're ready to fight, click on the cross swords icon in the center of the screen. З якого моменту появився у нас ще один дарація, які такі гнусаво неприємні. Так, ладно. У нас есть артиллерия наша, а он будет далеко, так, ось прям там разгорне армию. Як у гэта гулять-то? У нас, что у нас? Милиша. Что у нас еще есть? Пикинеры. Милиша. И ось оно. Основная наша линейная пехота. Цудовна. Віншую. Вітаю, танчики. Так, добре, давайте пікінерів поставимо трошки назад зараз. Ад їх сенсу не той каб шмат. Я поставлю... я ж так там доволі неблагі будування можна робити, автоматичне. Усіх. Давайте, перша група. І побудуємо їх з артилерії напереді, ось так ось. Що ти зробила, гульня? Як гэта називається увогуле? Що гэта за лухта? Як гэта называецца? Во, вось гэта больш падобнае на праўду. А чаму яно не зрабіла гэта вось так вось, два радкі? Ну правильно, тому што уся пехота, типу, яе занадта шмат. Мне реально яе шмат. Адзінае, што артылерію хацелася б... Блин, нейкая лухта нейкая гульня. Что ты мне побудовала? Вось это так мне сподобалось плюс-мінус. То бок уся артиллерия у центры. Вось так. Вось так, да. Давайте зараз выстроимся. Нас так шмат, что я просто яшчэ не ведаю, что з гэтым рабіць. Гэта артиллерия фіксавана, гэта я ведаю. Просто что я думаю, что мне як бы мне так это эффектыўненько зладзіць. Падаецца нормально, до речі. Нормально, мы дадим рады. Все, поехали. Вітаю, Найнравін, світаночки. Замовчи, задёўбаў гэта рэкамендаціён своє даваць. Ой, я нейкі ўжо будынчык разваліў. Так, што ў яго? У яго пікінёры, лінейная пехота ў яго таксама ёсць, і ён адразу пайшоў зашывацца кудысьці, невядома куды.
О, цудоўна, вы глядзіце, як ён цудоўна артылерію паставіў. Страляць па прамой, як зручна, вось гэта асабліва. Усю мою армію можа просто накрыць. Мне падабаецца. Ладно, пачакайце-ка. А, не, ён... Добренько, домик. А, вы глядзіце? Прастраліў. Так, ён адышоў трохі назад, так? Давайте мы гэта... Што мы з маёй арміяй-то зробім? Куды ты ў бачок неяк? Ён стаў так крыва. Я магу неяк яго парадаваць тым, што стану проста з неўдалага для яго ракурса, а? Давайте вось так. А, ну артылерію яшчэ рухаць не магу. Правильно? Так, зараз. Так, без артылерыі зараз пабудавання. Нам, па сутнасці... У яго ж конніцы няма? Не, ёсць. Куды ён там страляў? Уже кагосьці ў мяне напужала. Божухна, так, пауза. Так, стаять. Нешта ідзе не так. Куды вы вешаце-то? Чаго напужаліся? Так, ладно. Поехали. Збираем вось гэтае войска. У нас будзе атрад 2. Это у нас так само у атрад 2 пойдзе. Без цябе. Раз, два. Вось вы у атрадзе 1 будете. Вось наша двоечка. Што мне мае сэнс правнаваліцца на яго ўсёй сілай, мне падаецца. Дык вось, у працягу думкі, калі табе прапушыць да Just Dance, і ці будзе стрым з вэбкай, каб мы бачылі непасрэдна дэнс. А я не ведаю, у Just Dance жа... Ну, я не ведаю, карацей. Я не гуляў у Just Dance ніколі. Я не памятаю, каб мы гэта абмяркоўвалі канкрэтна Just Dance, але можа у тым кантэксце. І я, ў прынцыпе, я не ведаю чат. Я не гэта самае. Вэбку я не вельмі жадаю. Ну, так, па збольшага я скажу. Так, давайте вось так. Правим гэтую армію. Не ведаю, навошта канкрэтна сюды, але давайте карацей гэта. О, вось так. Ідзі-ка... Дарэчы, так, фармаванне. Дзе мае фармаванне? З таго, што няма артылерыі, то я магу, у прынцыпе, гэта ўсё упакаваць вось так. Яно будзе больш кампактненька. Во. Я нават за холмом вось гэтым, каб ім склада не было страляць. Ой, блин, только не кажите мне, что гэта ўсё яшчэ працягваюць страляць, правильно? Не, яны страляюць. О, цудоўна. Это артиллерия хоть храню не страдае. Я могу спокойненько обойти их артиллерию и стрелять с того боку. Заградотрады кидать. Не-не-не, покуль рано. Покуль так даем рады. Так, где там поскорение? Скорение гульня, поскорся. Потому что яны пехом, ну яны ж никуда не спешаются. Что их стомлять-то? Няхай. По крысе. Так, яны там яшчэ один домик разбурили. If your line infantry are about to be charged by cavalry, make sure they are stationary, and preferably in a square. Блин, а далеко може їх розвортувати гэтую? Просто я зараз... Блин, шо? Почекайте-ка. Я не зауважу, як яны сюди трапили. Так, почекайте-ка. Чекаем. Фомо. І давайте усе навалилися. Що вони тут роблять? Калі гэта здарылася, як яны сюди трапили, то ўвогуле? Давайте. Так, нормально. Хуткость можно спокойно ставить, она и так не вельми хутко змагаються. Ну все? А що ви робите? Армія. Як ви будуєтеся? Ладно, яны там уже напужені, нехай йдуть далі.
Вебку трэба будзе яшчэ неяк выставіць так, каб поўнасцю такому доўгакату ў кадру лезці. Гэта таксама праблема. Ну, увогуле так-то не вырашаецца. У мяне ёсць магчымасць такая. Просто што не ведаю. Ну, карацей, не ведаю. У мяне джаз-дэнса ніколі не было. Я, можа быць, я сабе яго пагуляю, такі, вау, мне так падабаецца, што, карацей, давайце лупіць. Можа быць, увогуле гэта сам, можа увогуле нечакана, там жонка можа будзе ў джаз-дэнс гуляць. Ёй Beat Saber падабаецца вельмі. Праблема з джаз-дэнсам, чат. Джаз-дэнс, ён жа гэта самае, хутчэй за ўсё тая ж самая праблема з аўтарскімі правамі, як і ў гэтага, і ў Beat Saber. На Твічы хрен пастрыміш. На Твічы прям забароненая гульня, гэта самае, як ён? Beat Saber, яго нельга стрыміць на Твічы. Ну, у спісе забароненых. Як мінімум папярэдні раз, калі я глядзеў, то бок 10 полторы гады назад. Так, а я могу... Блин, а можно сказать им стойте просто? Стойте. Так. Конники. Все, гэта конники пойдут зараз. Цудоўна. Ось як былі, так і збеглі. Цудоўна. Працягвайце ісці сюды. Я зараз за пагорка па сутнасці да ворага прыйду. Ён жа не можа тут прям моцна разгортвацца, альбо гэта нармальна ў яго адэкватная у адрозненне ад маіх. Вось хрен па ім зразумееш. Яны выглядаюць так, быццам бы яны могуць рухацца. Гэта ў мяне стацыянарная там люта. Добра. Паскорым гэтую справу, бо яны прям доўга перабудоўвацца туды будуць. Будзе замест таго, каб баннерлордзе да паўночы танчыць. Ды, блин, мне і так хапае, што да паўночы рабіць. Так, на джаз-дэнс яшчэ, верагодна, месца ў кватэры патрэбна. Не, ну, яно-то патрэбна, просто на Beat Saber спакойна хапае. Мы, калі ў Beat Saber гуляем, мы просто перасоўваем канапу ў бок, і, ну, гэта вельмі хутка робіцца, яна вельмі лёгка перасоўваецца, і просто бяром, да і перасоўваем, і гуляем. То бок, ну, месца хапаем. Дык ты саму гульню на экран не вывадзі, мы просто будзем глядзець, як ты танчыш. А музычка? Не, так глядзі, яна ж не стрыміцца з таго, што песні, ну, аўтарскія правы на песні. У Твіча шмат якіх гэтых аўтарскіх правоў на песні няма проста. І таму яна забаронена, то бок праблема не ў чым-небудзь іншым. Што за лухта? У мяне што, здаравенная занята армія, каб будаваць? Я не магу ніяк атрады нармальна выставляць. Ладно, давайте вось так. Будем просто рушить наперад. Ён, дарэчы, за пагорку ўсё яшчэ не можа па мне стрэліць. Можа быць, яшчэ абысці далей? Вось так неяк. Во, давайте вось адсюль, карацей. Я буду з гэтага боку набліжацца да яго. І музыку можна не ўключаць. І я буду просто напяваць і дыхаць цяжка. Вось і ўсё, ўсё, што ў кадры. Будем глядзець, як ты танчыш у цішыні. Ну, 3 гадзіны. Ну яшчэ з гэтым самым, з такімі гульнямі ёсць трошкі пытанне, типу, а як выводзіць чат, як яго зручна чытаць, то бок, ну, вось такое, трэба сетап рабіць нейкі. Не, як бы, гэта лагістычнае пытанне, але глядзіце, як мы і дамаўляліся, галасаваць-то вы можете за што заўгодна, так? Акрамя так гулень, ну, одно правило было, зараз у нас яшчэ новенькае, тое, што без расійскіх гулень, так? Але глобальна тое, што не забаронена на Твічы, то можна. Ну, типу, глобальна можна, а ўжо ці складана, тэхнічныя праблемы мы будзем абмяркоўваць, калі мы да гэтага дабяромся. Просто мне няма сэнсу рыхтавацца да гулень, якія не перамаглі. Разумееце, типу, ну, я трохі рыхтуюся, але звычайна не шмат. Типу, просто таму што гэта і будзе спрабаваць падрыхтавацца да кожнай магчымай гульні, якая можа выпасць, гэта, ну, лухта трохі. Разумееце, так?
Так, ось так, пойду наперад. Усёй арміі просто. Я просто разлік на тое, што ён не можа разгарнуць... Блін, ён можа разгарнуць этой пушкі. О, глядзіце! Гарматка пайшла па сваіх жа. Зараз будзе, карацей, ён дапамагаць сваім жа. Блін, яна рикошетам аб пагорак б'е. Вы бачылі гэта? Яна зараз у нас трапіць можа. Не ожидая на нас напасть. Опа, артиллерия пошла и напужала одразу. Так, ладно. Зараз давайте трошки наперед паскораная хуткасць. Я бы увогуле просто им сказал, усе идите в атаку, падаецца. А давайте так и зробим. Ну, мы наблизимся максимально. Хотя, может быть, и бегче мае сенс. Литерально, вот зараз яны подберутся тут. Я просто прям у атаку паскораную отправлю. Будем глядеть... Так, ну, это я уже читал. Вось, наконт галасавання у мяне яшчэ была думка, ну, тыпу, топ наш, зрабіць серыю просто толькі по топу, гэта неблагая ідэя. Была яшчэ іншая думка, ну, просто разважанне на тэму... О, яны ідуць. Усё, вось так і робім. Вось тут застаемся. Няхай яны ў атаку ідуць. Я зараз пайду на артылерію, вось так. There is often an advantage in ordering your infantry to countercharge an attacking formation. The trick is to leave it until the last. It is important. Так, артиллерию их накрыем. Devastating impact a cavalry unit can have. When going into combat with cavalry, always charge the last few yards by double right-clicking on the target. Beware of charging. Так, дякую тобі велике. Мені потрібні пікіньори. Де ближайші пікіньори? Ви пікіньори, так. Ви у атаку. І ви так само. Пікіньори вельми допоможуть. Притримаємо решту. Давайте зараз звичайна худкость. Так, эти отряды уже напужались, цудовно. Давайте пикинеров ближе сюда отправим. Давайте этих разгорнем. Так, вы. І так нормально їх зустрів, що вони розгортуються. Стоять вони там, відпочивають. Поки їх розстрілюють. Просто валіть від їх. Зона огня, ось сюди. Доходьте, доходьте. Пікінери пойдуть у ближню атаку. Єсть. Так, это утягнулись занадто у бойку, мне подается. Судовно, пикинеры. Раздавить зараз их. Потому что по сутности... Так, я могу загадать вам не стрелять. Вы не стреляете. Так. А то своих же забьете больше. Просто в ближнім бою яны ўсё роўна мало чаго могуць зрабіць, таму што ў хутчэй за ўсё яго няма такога ж паляпшэння, як у мяне, ну, якое я збіраюся зрабіць са штыкамі на стволах адразу. Таму пікінёры, каб зда, якія эфектыўныя будуць зараз, потым ужо не так моцна, таму што адзіная мэта пікінёраў літаральна ў бліжняй бойцы змагацца. Так, трэба адводзіць гэтых пікінёраў, таму што іх зараз накрыюць. Адыходзьце. Так, я дам ворогу яшчэ одну атаку, а гэта няхай доціскаюць. Просто до самого краю няхай гоняць іх. Так. Не, столькі нескарыстаных войскаў, каб зда просто. Просто вось гэты фланг просто пачаваў усю бойку. Няхай резервам будуць. Так, вы усе, по сутнасці, вось так можете накіравацца.
Нормально зараз. Абсолютно хутенько. Одразу мінус десяток у їх. Так. Ну ось, пара залпов і, по сутності, мінус отрады. Так, ви розгорніться, ви розгорніться. Мінус 30 уже. Ну, давайте поскорим. Тут уже вирішена бойка, по сутності. Так, ви усі можете ви сюди пасти просто і все. Конець бойки. Героїчна перемога. Віншую. Ча, давайте зробимо невеличкий перепинок. Так, яны забілі 87 у мяне, я 540. І у выніку я, па сутнасці, разгроміў просто гэты атрад, які прыйшоў сюды. Wszyscy marsz! Шыстцы марш. Добра. Gotowi na rozkazy! Давайте невеличкі перапынак, я хутенька паем, і мы перапынак. Пакуль далёка да гэтай самай, да пасхалачкі, я зараз паем, і мы працягнем пасля перапынка літаральна 5-6 хвілін.
Працягваем. Добра, глядзіце, мы армію зараз аўстрыйцаў адбілі, якая да нас набліжалася, так? Што мы можам яшчэ, гэта... Блин, тут нейкая разборка, гэта хто ў нас? Баварыя. Мы зараз мірнае установленне да іх. Хацелася просто Прусіі дакладна Капсдая, вам скажу. Ну, па выглядзе, реально, Прусія схлопнецца просто адразу. Я магу бачыць што-небудзь, не? Угу. Так, Атаманская імперія ўвогуле. Блин, як же пашасціла Аўстрыі з гэтым самым, з чаркой гэтых гор. Пам. Прям сцяна такая, просто прям абарончая, можна сказаць, натуральная. Карацей. Я магу адправіць гэтую армію на захад. Вось, хаця гэта, па сутнасці, моя асноўная армія, так? Калі будуць напады, я з Варшавы яшчэ невялічкую армію магу прыгнаць, але яна абмежаваная, то бок гэта, ну, яна як бы армія, але, ну, Покорный слуга. Карпаты мае правінцыі бароніць. Я разумею, што гэта ў два бакі, так? Просто што цікава, прям, вось, канкрэтна ў гэтым выпадку, калі сітуацыя ў мой бок, то яно, па сутнасці, я Аўстрыю раскідваю, ну, не праблема. Давайте вернемся ў Сілезію, вось, у Брэслаў. Вернем армію ў Сілезію, будзем данабіраць войск, каб яны, ну, типу, карацей, просто данабяром туды войск. Потому что отрады некаторыя згубілі трохі у нас, няхай дапоўняцца, а потым вырашым. Я бы, можа быть, пайшоў тут, справа ў тым, што яны з Прусіяй, вось тут ідзе бойка, так? Дрэзден, руская армія тут ёсць, і, в прынцыпе, яно можа развязацца па-рознаму, і мы можам паглядзець уже па рэзультатах. Яшчэ неблага было бы паляпшэнні накідаць. Так, я не магу гэта будаваць. Гэта ўжо... Мне грошкі просто патрэбны. А грошики у нас ежа, па сутнасці, генеруе, так? Правильно? Бо як яно працуе? Ну вось, да багацця рэгіёна... да роста насельніцтва. А што прыносіць грошы ў асноўным? Адміралтэйства, не, гэта не тое. Я просто навыстаўляў усяго пабудавацца, а вось як яно насамрэч ці працуе, ці не... Так. Прага аўстрыйская павінна быць. Прага, так, яна і так ёсць. То бок тут, па сутнасці, вось Дрэзден, Прага, і вось яны два рэгіёна, якія паблізу, і просто Аўстрыя напала на Прусію. Я далучыўся, ну, вырашыў, таксама напаў на Прусію, альбо там Прусія на мяне напал. Ну, карацей, у нас бойка адначасова адбылася. Я адбіў сабе Гданьск і Кёнігсберг. Так, яны сталі нашымі. І мы ўжо трошки абаснаваліся там ужо за апошнія некалькі гадоў. Вось. І можна працягваць далей ціснуць Прусію. Я бы мог пайсці на Берлін, вось сюды, праз гэты мост. Але ён можа вернуць армію назад, бок я не жадаю... Згубіць армію зараз гэта самая вялікая памылка была бы. Типу, ну, неудалай бойкай, альбо аслабіць армію. Таму што Аўстрыя можа вырашыць, што я лепей нападу на мяне, у сэнсе, што яна лепей нападзе, чым на ворага. Што он там бегае па маіх гарадах, а? Рыды ладзіць. Ух. Адкуль у Вінблоун заявілася 1080 пунктаў, гэта маглі быць пераразмеркаваныя пункты. Ну, дакладна, 80 гэта дакладна размеркаваныя пункты з іншых гулень. У нас зараз будзе... Хто нам прапануе? Барбары мне прапануюць. Ну, давайте. Яны там мне нейкім... Барбары мне абвясцілі вайну і зараз нешта супакоілись. Вось, карацей, справа ў тым, што зараз у нас могуць з'яўляцца пункты на некаторых гульнях з-за таго, што у нас пераразмеркаванне ідзе па галасаванню. То бок, напрыклад, калі хтосьці галасаваў, па-першае, калі вылетае гульня, пункты з яе, яны не знікаюць з галасавання, яны размяркоўваюцца.
Дык твае гульні не траплялі, а хтосьці яшчэ калі закінуў, то яна магла туды трапіць. То бок, ну, хтосьці яшчэ на Windblown закидываў. Ці не? Я магу паглядзець, канешне, у мяне ўсё запісана. У мяне прям усё запісана, у мяне ўсё ёсць. Ну давай прям зараз, калі тебе прям цікавіць і незразумела. Windblown. 80 пунктаў ад РВДАКа прыляцела пасля пераразмеркавання ад гэтых самых пунктаў. РВДАК закидываў 1000 на Windblown, была 1000, і зараз яшчэ 80 пунктаў ад РВДАКа. Таму што калі ты закидываеш хаця бы хоць колькі-небудзь пунктаў на гульню, яна лічыцца тваёй. Ну, вось як у цябе зараз, напрыклад, гоблінсы другія. Калі яны вылецяць са спіса, то калі такое можа здарыцца, то твае 100 пунктаў з гоблінсаў другіх, яны прыляцяць на твае гульні, якія зараз ёсць у спісе. Усё лагічна. Вось. І 1000 яшчэ размеркавалася з адной тваёй гульні, Юджин, калі што. А, не, пачакай, не. Гэта слусіў. Вось гэта апошнюю фразу слусіў. Не. Чыё Windblown. Можа і варта дадаць такое. Так. Сентакшыскі ён захапіў. Што? Ферму нейкую нам. Фермера, так, падпісаны даговор. Шлях заблокаваны. Так, пачакайце-ка. Па-першае. Сентакшыскія. Так, ремонтаваць. Гэта, ремонтаваць. Ты са сваёй мікраарміяй. Давайте аўтаматычна просто. Ура! Ура! Ну вось, нормально. Мінус гэтыя чэлы. Марш! А зараз тупаем на захад. Вяртаемся да горада Добраслава. Толькі гэта 80 ўсю сістэму зламалі. Я цяпер не разумею, што рабіць. Дык наадварот, мне падаецца цудоўна. У цябе, калі на вашу гульню, ну, такое нероўнае пераразмеркаванне, яна заўсёды дагэтуль было, напрыклад. Калі гульня, ну, напрыклад, у топ-1 знаходзіцца гульня за 10 000. Такого ўжо даўно не было, але, ну, уявім сабе, што топ-1 знаходзіцца гульня за 10 000. Калі вы закидываеце на сваю гульню 10 000 роўненька, то ваша гульня вось якая ёсць, яна будзе на другім месцы, так? З гэтымі 80 гэта якраз такі яно дазваляе трошки перайсці наперад, без вашых дадатковых пунктаў. Ось. Пайшоў гандль пунктамі, карацей. Так, ну гэта армія зусім маленькая, нормально. Ён паспрабуе просто сэнсу яму на горад нападаць. У горада павінен быць свой гарнізон павінен быць у горада. Узброеная пяхота, там ёсць 4 атрады. Блин, они могуць нас і раскатаць. Так, ну давайте паспрабуем пабараніцца. Блин, а што? А ён шалёны нейкі, так? Ну просто вось ворог так, зараз. Дзе ён там? Ён нейкі люты, на мой погляд, зараз. Давайте вось так их отправим, там все равно зброі няма. Ён нейкі шалёны, на мой погляд. Таму што ён атакаваў горад з крэпасцю, і сам гэтых самых гармат не мае. Як ён збіраецца гэтую крэпасць браць? Ён ляснуты? Шо з ім не так? А вы станьце вось тут, калі ласка, вось так. Оп. О, бачце? Он там нешта манёўры нейкі ладзіць. А у мяне тут гарматы стаяць літаральна на стенах. На што ён разлічвае? Типу, що я яго просто расстраляю тут? Дык я ж яго і расстраляю, та. Адзіна, яны трошки шкада, у іх няма ніводнай гарматы накіраваны прям на браму. Яны са сцен могуць страляць-то.
А, ну докладно, блин, а вот что им гарматы, коли они могут просто взять да стрельнуть. Так, мешканцы, давайте сюда. Просто что вы будете тут робить? А, божухна, такое... Это опция увогуле? Это легально? Nie mieszkańcy! Tak, panie! Давайте вы сюда бежите, бежите, бежите. Вот так будем брониться. Mieszkańcy z różnicami! Я на шалёной нейке. Блин, кольки не тырка, я все равно не криво стали. Я не верю, на что они различивали. Болта нейкая. Шалёная. Ну, ніндзі, я трошки не чекав, що вони так можуть. Просто вось гэтыя яшчэ адні. Давайте вось гэтых адправім. Давайте усіх іх адправім просто. Мне цікава, а вось ведаеце, што самае больш за ўсё ім дапамагае ў асадзе, так? Вось, ну, ворагу. Вось гэтыя чэлы. На конях. Вось яны самыя карысныя. Яны яшчэ прастаяць тут назіраюць, як іх чэлы спрабуюць нейкую абсалютна шалёную хрэнь прагарнуць. Ой, ну там частка яшчэ лезе, гэта ўжо нападаюць. Шалёная. Блин, там своих застрелю, там просто не удало. Челы, вы можете просто спокойно в ближнюю атаку пойти. Вы... Давайте. Просто в атаку. Вы колькостью их всех продавите. Вы палками их закидаете. Не бачу нічога гераічнага ў гэтай перамозе, таму што нейкі шалёныя просто абсалютна. Я двух людзей згубіў і толькі з-за таго, што я выпадкова сваіх жа застраліў. Што за халера? Так, вось божухна. Яшчэ адныя. Нашу серезію спрабуюць узяць. Няма механікі спешвання. Ну, зато ёсць механіка ідыятызма нейкага. Так, ладно. Вы станьте вот сюда. Вы станьте вот сюда. Не, вот так вот станьте. Так, на тых мест. Цудоўно. Усяго два отряда, але нормально дадим рады. Это у нас кто? Линейная пехота. Так, ну гэта уже посерьезнее будут хлопцы. Але зноў жа, у іх з атакуючай сілы гэта літаральна мы кінем крукі і станем просто корыстаны и будем спробовать руками залезть. Шалёная. На Бладсейф отправляется 1000. Дякую велике. И на Эйл Эбби отправляется еще 1000. Дякую велике. Вось гэта могут так, и справді можем не и город взять этими чалами. Просто тупо за колькасці, то бок у мяне ў атрадах гэтай у самаабароны па 40, а гэтых у адным атрадзе 80, то бок мне па сутнасці два атрады, ну такое. Вы там сёння страляць збіраецеся, не? Ну? Мы чаго чакаем? Чэлы? Вам... Что? Вас паспытаць по-доброму патрэбна? Что? Чаму вы не стреляете? Sztab generalny melduje się. Я просто не ведаю, типа, мне зараз варта их отводить и не?
Ну вось гэта ўжо могуць быць, можа быць, і прапусцілі сваю магчымасць пастраляць. Zbrojeni mieszkańcy! Na rozkaz! Так, вы просто бяжыце туды. Rozkazy! Паглядзім, куды ён пачне закідваць свае крукі, я бы таксама сюды паставіў яшчэ. А чаму вы становіцеся нейкае крывае месца? Вось так, станьце вось тут. Усё. Вось тут, усё. Спыніцеся. Попіць. Спыніцеся тут, калі ласка. Во, вось так. Паспрабуем заблокаваць гэтых чалаў. Яны просто з плюсу яны будуць падыходзіць па аднаму там па красе. За гэтага больш эфектыўнасць будзе. Зараз паглядзім. Так. Нормально яны так лезуць. Слушайте, мне падаецца, не перамагаем мы. Потому что яны неяк ціснуць, прям ціснуць. Ай-яй-яй. У мяне хоць і абарона, ну, типу, перавага ў абароне, але, ну, такое. Я згублю просто, калі другі атрад вось зараз уже падбіраецца. Так гэта будзе праблема. Гэта нейкі форт сярод поля. Так, гэта форт, просто ён каля горада. Ну, па сутнасці, бойка каля форта адбываецца. Город хутар. Мастацтва тупізны. Ну, прыкладна так. Блин, не, я, падаецца... О, ачмурэнна, ён пайшоў браць... Ён просто не ведае, што рабіць, бачыце, луханейкай займаецца. Цудоўна, мне падыдзе. Як мінімум адзін атрад яму выб'ю зараз. Яны мораль уже згубілі. Ось, яны амаль у паніцы і ўсё, гэтых раздавім. О, яны полезли назад. Цудоўна. Блин, гэта я на дапамогу уже бягуць, і там іх значна больш, яны зарганізаваныя. Мае, вы што робіце? У мяне мае полезли ўніз. Што вы робіце? Якія яны, а? Тугія. У мяне за імі ў дагонку пабеглі вось. Вось гэты чел полез. І стаіць такі. Ну вы паглядзіце на яго. Прыгажун. Лухта нейкая. На карце не, ну гэта так-то прайграна. Усё, да, можна паскараць, у прынцыпе, тут. Верагоднасць перамогі вельмі нізкая. А ён наверх не збіраецца залазіць, не, сёння? Не збіраецца, я так разумею. Не збіраецца, усё, капзда. Ну іх яшчэ 50 юнітаў, у мяне там десятак застаўся. Ну усё. Амаль раскідаў іх. У Mountain Blade аблогі дуже любіў. А сидзіш на сцяне, адстрэліш ворагаў, і ўсё гэта пад файную музычку і ў промнях загасаючага сонца, кайф. Я згодом, мне Mountain Blade... Ну, караце, я Bannerlord толькі гуляў, так, Warband не гуляў, але я так разумею, гэта па сутнасці адна і тая ж гульня. Нават хтосьці мне казаў, што Bannerlord трохі менш па функцыяналу, чым гэта самае, чым Warband. Ну, просто графіку па сутнасці палепшылі і ўсё. Вось, але кайфовая гульня, прям кайфовая. А аблогі прям крутая штука, прям адчуванне сярэднявечнага і аблогі такой ёсць. Там таксама ёсць тупнікі ад юнітаў, так? Ну, як бы яны існуюць, гэта там нікуды не падзелася, але адчуванне, ну, там мінорнае, шчыра, не так кідаюцца ў вочы. Так, ён мне адабраў горад.
Мы зараз гэты горад убяром назад. Таму што, па сутнасці, у нас здаравенная армія туды накіроўваецца. Толькі трэба ўжо тады раскідваць нашу армію, каб хаця бы нейкая абарона была. Я забыўся, што... Ну, тыпу, няма сваёй нейкай... Вось гэты два атрады, гэта тыпу ні аб чым. Я думаў, што там хоць які гарнізон будзе. Faith is being lost in your ability to secure victory in the current conflict. Every time a territory is lost, or even a battle, the populace becomes weary Так. of the war. Я згубіў кантроль над рэгіёнам, але гэта жарт. Вось, тыпу, я проста аўтаматычна разлічу. Odwaga i męstwo zwycięża! Все, назад вернули. Ось і паваявалі. Так, адрамантаваць усё. Паляпшэнне інфраструктуры немагчыма, але армію... патрэбна як мінімум адбудаваць гэты будынак, які там ёсць. Добра. Для нічога не патрэбна рамантаваць. Хоць дзе-небудзь. Добра. На гэта ёсць паляпшэнне. Опера. У мяне ёсць трошкі грошай. Я зноў жа, я бы зараз што-небудзь пабудаваў такое, што дасць яшчэ больш грошай. Прыкладна так. У Гданьску рада, што ён дае? Так. На 60% больш прыбытку. На 3% больш прыбытку. Давайте, можа быць, реально... Вось гэтае, можа быць, узяць. Калі хочацца зараз укаціцца ў серыю, лепей пачынаць з Баннерлорда. Так, я думаю, ідэальны варыянт, насамрэч. І прыгожанька, і... гэта самае... Менюшкі, праўда, некаторыя яны прям адчуванне, што яны трохі не... Ну, такія, не вельмі інтэрфейсы зручныя месцамі, але не такая прям супербяда. Жыць можна. Ось, але гэта можа быць з таго, што, не ведаю, тыпу, студыя такая даволі кансерватыўная, старая. Але я яго ведаю. Во, вось тут нешта недабудавана. Гарадок ёсць. І гэты гарадок мы можам зараз развіць у што-небудзь. Так. Coaching in. Што гэта такое? Памяць рэйкаў. Што гэта такое рэйкі? Царква. Так, добра, школа. Што школа дае? Во, даследаванне. Во, давайте вось гэта. У нас будзе яшчэ одна галіна даследавання, будзе хутчэй. Нам патрэбна проста даследаванне яшчэ лупіць. Што там па даследаваннях, дарэчы? 4 хады яшчэ да гэтых штыкоў. Блін, яшчэ далёка. Тут нічога я не прапусціў. Не хапае нейкай штукі, вось. Ну, хаця я памятаю, старых, нават у Рим Total War старога было такое, што ў цябе, калі здаравенная тэрыторыя, то ты там не ўсё паспяваеш мікраменеджыць, табе патрэбна прям усё памятаць, што ў цябе дзе. Вось, толькі абавязкова, і сачыць абавязкова за кожны ход за тым, што адбылося на папярэднім хаду, то бок, просто важліва за гэтым сачыць. Я не вельмі зараз гэта раблю добра. Добра, канец хода. Я застануся тут у Брэславе. Во, ён ганяе там сваю, блин, гэтых мелкія... Ну, сваі вось гэты мелкія мікраарміі ганяе, напружвае. Там літаральная армія по тыпу адзін атрад. Лухтанейкая абсалютна. Мне патрэбна... Мне, можа быць, варта зрабіць невялічкі атрад, які будзе проста рэальна ганяцца з такімі прытуркамі. Не здаравенную армію ганяць, як і зараз. Так. Вось он. Рейд на Жечув, на Турка Форестс. Выборы? У меня выборы были. Угу. Цудоўно. Как скажете. Так. Вось з гэтымі разобраться. Тут есть невеличкая армия. Если литерально невеличкая. О, блин, а их тут... Так. Я забыўся, што тут руками патрэбна. Блин, это ў новых Total War'ах просто зроблена, што нават не заўважна. Ты просто праходзіш у горад і ўсё. А?
Я не могу наймать тут? И не пополнить? Так, почекайте-ка. Інфраструктура, будівництво. У мене грошей то 2. The treasury indicates how much money. Ай, болюча. Глядиш на грошики і млосно становиться. І знову ён просто... Ай, бісить. Там у яго конніцы трохи ёсць, так? Можа быць, гэтыя 2 атрады адправіць, а не дадуць рады? Пікінёры і міліша. Всего 2 отрады. Альбо со столицы пригнать. Давайте пару отрадов линейной пехоты. Ось это отправим. Так. 3 отрады. Ось они будут заниматься тем, что будут полевать на ось таких придурков, як это. И зараз я... Не, з этого форта мы выходить не будем, там покинем. А колькі мне прирос? Что мне по грошах-то? Где там поглядеть? Нет, не то. Гавермент. Ну чаканы прибыток 1500. Нечто, блин, слабовато. Армия занадто толстая. Показывая. Моя статистика мне показывает, что грошей у меня нема. Казна пустей, милорд. А где я наймаў эту линейную пехоту, что мне нигде нельзя нанять-то? Ладно. Па-па-па-па-пам. Так, вось гэта дыміць, таму што бураць усё мне. Давайте чакаем эшафот. Так. Ну і вось он прыйшоў і напаў, можна абараніцца. Ну давайте аўтаматычна там разлік. Усё, разабраўся. Вось яшчэ адзін прыйшоў. Вось он мелкімі гэтымі атрадамі, ён па сутнасці проста эканоміку падрывае, якая і так нешта трохі дыхае на ладан. Задзяўбаў. Панавысылае рознага. Так, рейды, які патрабуюць грошай на ремонт. Wasza dostojność? Gotować się do walki. Так, вы тупаете просто туды. Пум-пум. Ну і зараз гроші усі пойдуть на ремонти, правильно? Ось ти на ремонт. Ти на ремонт. Тут нічого ремонтувати не потрібно. Я так розумію, форт... Ён таму і активувався. Тобто мені має сенс ставити, каб бараніцца таких ось челов, мені варто ставити форти, і вони контролюють територію певною тоді. Я зрозумів, як це працює. Тому що зараз він, по сутності, хотів узяти під контроль ось гэтую ферму, і форт активувався, і оборонив. Тобто, по сутності, на фортах треба все будувати. Просто, що вони гроші коштують. І ще не благо було б, блін, собі зробити. Де у мене шпіони хоч які? Мені шпіги потрібні. Rival agents can be removed by assassination. Select your rake, then click on his intended target. Decide if the chance Давайте отправим вот этого шпига. is worth the risk before. Вот сюди. All agents can carry out spy missions. Ну, вось он яшчэ один отряд у 2 отправляе. Давайте себе отделим от гэтага отряда вот сюды, от армии гэтай. Я тут пополнение ідзе по красе. Шо ж такое-то? Шо на вас усіх, блин, не накопиш? Инфраструктура, это дорога, усё яшчэ читаем. Где тут, блин, казарма была? Бараки. Где я наймаў? Я ж не, яны ж у меня с паветра не ўзяліся. Откуда у меня взялась армия, это линейная пехота. Вось тут можно наймать. Вось, по красе будем обновлять. А что, за чаго яно ёсць? І тут ёсць толькі баракі, і ўсё, тут нічога надзвычайнага няма. Ну, баракі. Чым Варшава горш? Таксама баракі ёсць. Таксама у нас, па сутнасці, 2 аднолькавых горада.
Опера Хаус. А, Адмиралтейство, может быть? Не. Это престиж и доследования морские розные. Нават сцены лепей по якости. Кавалерійських зараз я згодний, але просто що зараз не до того. У мене просто літерально у нулі по грошах. Ну, гэта ти маєш на увазі для ось такого отрада, який буде ад мелких позбавлятися. Ну, тому що він ось носиться, бурить мені городи, і я не поспіваю за їм просто. Бараки? Пехи наймаюцца ў бараках. Дык у мяне ёсць два гарады абсалютна аднолькавыя. У іх у абодвух ёсць баракі, у адным я магу наймаць лінейную пехоту, у другім не магу. Я не разумею, чаму гэта так. Здзяўбаў, мне літаральна просто бурыць гэта самае. Во, школа была пабудавана. Так, і вось гэта зараз ужо не актуальна. Так. Оп. Давайте автоматично просто разлик. I zwycięzcy. Marsz naprzód! Wasza dostojność? Няхай сюда ідзе. То бок вось, калі ўзяць Варшава, будаўніцтва. Гэта Government Chambers, гэта не баракі. Не, пачакай. А гэта Governor's Palace. Я не разумею. Ось літаральна ўзяць, вось Варшава, баракі. Кёнигсберг, баракі. Тут нанять лінейную пехоту можна, і тут можна. А чаму я не магу армію тады сабе... А вось зараз я не разумею. Ладно, ужо ўсё, пытанне адпала. Можа, грошай не хапала? Ну, типу, мне просто не атрымлівалася папаўняць армію. Я такі, блин, я нешта неправильно, можа, раблю. Здзяўбаўся ремонтаваць. Тут усё паламаюць, прыйдуць, нападуць. Чмурэлі. Ну так, гроші сыходзяць кабзда просто. Мне падаецца раздутая армія, мне просто хапае армії мелкай вось таких вось типа атрадаў і хапае. Пры трэнінг яшчэ і займае нейкую просто шалёную колькасць часу. Я нават не ведаю. Ну ладно. Я просто реально аднаўленне арміі займе просто нейкую прорву часу. Карацей, у Аўстрыі там нормальная такая армія сабралася. Яны зараз збіраюць армію, хутчэй за ўсё на мяне нападаць. Я зараз ад мелкіх рэйдаў гэтых пазбаўлюся і буду сустракаць іх. Адзін ход, па выглядзе не, там мне адныя сядзяць ужо невядома колькі на рэтрэнінгу. А на хуткасць рэтрэнінгу не залежыць ад колькасці насельніцтва ў горадзе, не? Вось глядзіце карцею. Тут яго насамрэч вялікая армія. Ну, так-то ўзяць. І вось тут нармальна. Калі ён гэтымі двумя армія прыйдзе, у мяне будзе бяда проста на маёй зямлі. Прям бяда. Так, вы аўтаматычны разлік. Блин, я адзін атрад там згубіў. І ён усё яшчэ выжыў. Ты не ачмурыў? А ну ідзі сюды. Дабіць. Адзін атрад застаўся. Я прайграў яшчэ нават. Ты пошукна. Лухта нейкая. Трэба было самому, карацей, разлікі. Аўтаразлікі лухта. Карацей, нават пры невялічкіх бойках трэба аўтаразлікі гэта самае не актываваць. Мне проста падаецца, у апошніх частках яно неяк папрасцей. Тыпу, з гэтым. Давайте вось у гэтым горадзе ёсць міліша. Вось мы гэтую мілішу адправім дабіць. І зараз, каб не губляць лішніх войскаў, мы, блин, не будзем аўтаматычна разлічваць. Трэба было з генералам, дарэчы, адправіць, я не штупануў. Генерал літаральна ў горадзе сидзеў. Так. Вы...
А можна каляласка у радокуся? Ось так. Ти ще на флоті ауторазліки не бачу. Ну, у апошніх фотоговорах неяк попозитивней з ауторазліками, то бок, ну, там, усё роўна слабей за, типу, стратегічную думку геніального того самого. О, подмацаванне прийшло. А ось і генерал. Давайте усіх в один отряд. Ось так. Ось так. Давайте просто почекаємо, поки вони позбираються разом. Можна, в принципі, сказати їм збиратися ось тут. І цікаво, чому, коли я ось так розтягую, яно час від часу не жадає реально розтягуватися. Ось, тому що мені так корисно усіх поставити максимум двойну лінію і все. Ну, все військо. Так. Выстраиваемся, быцем бы зараз с гигантской армией будем строгаться. Там один отряд. Давайте короче ось так пойдем. Так, то вы занадто хуткие. Вы просто станьте. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Зараз вони знову ніяку лухту зроблять, так? У вас загад був просто підвести і стрельнуть. Не застреліться своїх же. Пытается знову згубим людей просто ни за что. Так, а ми дійшли? Ну, зараз він на сустрення залпом одразу. Потому что поки наші подрихтуються і стрельнуть. Так, ось тут у нас 2 чоловіки вже застрелили. Але. У нас просто кількість стрельбов більше. Ну-ка, ну-ка. Давайте просто поскорим, потому что это довольно просто. Ну, ось так прикладно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик, і побігли вони. Не-не-не-не-не, ось у попередні рази я їх відпускав. Ні, зараз ми їх не відпускаємо. Треба добивать, тому що здявбалі вони будуть вертатися по 10, по 20, здявбуть. О, ось так, протягуйте. Тик-тик-тик-тик-тик-тик там. Мне так расформировать уже коревую армию реально осталось там у одного юнита 10 человек. О, ось эти 3 человечки потом могут собраться у целую армию. Мы же ведаем, як это працує. Вы здякуєтеся над человеком? Можете скончить? Что за Луни Тюнс? Как это называется? Водоклонная вершница? Так, вы можете просто стать там за этим человеком, не угнаться.
Эта вершница праз усё поле гоніць аднаго чалавека. Божахна, яны так і не адолелі нічога з ім зрабіць. Ну, музыкі з вёскі дуракоў не хапае, ну ось. Żołnierze! Ну добра, хаця б залічыла, што гэта мы іх прыбілі. Czy jakieś Всё. rozkazy? Так, это пополнение отправляем. На гэтым пополнение. Ну, па сутнасці, мы зараз будем просто адбудоўваць гэтую армію. А, зразумеў, яшчэ і ну, кошт... Вось гэта, тыпу, аднаўляюцца ўжо пару гадоў, по-мойму. Ну, яны вось так усё сядь. Карацей, не імгненна, ні адзін ход гэта займае. Гэта можа быць, калі невялічкія страты, тады адзін ход лёгка ідзе. Можа быць, і ён... ну, можа быць абмежаванне на то, колькі насельніцтва можа быць у горадзе, у якім ідзе аднаўленне, можа нешта такое. Ну, але зноў жа, у мяне падрапаная трошкі армія паўсюль просто. Так, гэтых аднаўляць не патрэбна. Увогуле на гэтую ўсю армію патрэбна 235 яшчэ манетак, ось для гэта канкрэтна. Добра, тады яшчэ адзін ход. Аўстрыйцы сядзяць на мяжы і не суюцца пакуль да нас. Можа быць, форт паставіць дзесьці на... ну, уваходзе на маю тэрыторыю. Ну, вось для аўстрыйцаў. Там паміж гарамі, мне падаецца, форт цудоўна можа стаць. Блин, там... А, гэта таксама ремонтуецца. Оп. Во, нарэшце, тэхналогія адчынена. Так, давайте-ка. Наступнае, ён пайшоў адразу у квадратную пабудову, вось гэтую. О, яшчэ вось, оно, две паралельныя тэхналогіі можна даследаваць. Ачмурэнна. Во, мне патрэбна абавязкова, давайте, вось тут будзе даследаванне грошкі патрэбныя. Такой сацыяльны контракт. Тэхналогія хуткасці даследавання на 10%. І плюс 1 золата яшчэ за гэта сам за горад. Угу. Утилитаризм минус 1 задавальнення. Угу, жданне добра. Але плюс 2 грошыкаў і на 20% менш кошт пабудовы культурных будынкаў. І дазваляе класічны універсітэт будаваць. Ну давайте пакуль грошыкі, просто банальна грошыкі возьмем. Там бы яшчэ вось гэтая ратацыя палей. Падвышае колькасць ежы. А ежа... Мне трохі патрэбна разабрацца ў адным моманце. Як ежа працуе у гэтай гульні? Тут ёсць нейкая, тыпу... справаздача па ежы нейкая. Тыпу, на што яна ўплывае? Рынак ёсць. Это гандаль рознымі спецыямі, табакам і вось гэта ўсё. Так... Прэстыж краін. А дзе мы? Ну, такое. Военны прэстыж у нас даволі моцны. Прасвятленне у нас слабенькае. Мы, дарэчы, не той, каб вельмі там прям развітая эканоміка і індустрыя увогуле слаба у нас. Ну ладно. Браузер будынкаў. О. Это у нас... Ну, зразумеў. Ладно, гэта трошки не самая зручная менюшка, калі у цябе мало тэхналогій. У нас мало тэхналогій, па сутнасці. То бок, адзіны наш недахоп зараз з канкурэнтамі. Гэта адсутнасць тэхналогій і неразвітая індустрыя. Вось, а военная справа нам патрэбна, таму што на нас, ну, як мы ведаем, што ёсць верагоднасць таго, што на нас нападуць і падзеляць. А падзяляцца мы не любім. Вось, карацей, глядзіце, вось тут ёсць горад невялічкі, так? Гарадок. Мне цікава, калі я армію, частку арміі адпраўлю вось сюды. То бок я возьму лінейнай пехоты, вось так. І, напрыклад, вось гэтых коннікаў. Гэтыя коннікі, дарэчы, вам не патрэбна дапаўненне, так.
Вось так і адпраўлю. Яны будуць бараніць вось гэтую тэрыторыю ці не? Ну, типу, яны дадуць магчымасць ворагу прайсці, бо можа быць і вораг і прайсці тады не зможа. Так, это пікінёры, міліша. Давайте со столицы дошлем яшчэ вось сюды. Просто потому что яны регулярно праходзяць на мою тэрыторыю. Вось так, калі у гарадах будзе па арміі, можа быць, он тады праходзіць не можа спакойна. О, блин. Это зараз было выпадкова, я націснуў. Назад вярніцеся. Цудоўна. Так, тут натрэніраваць, тут дапоўніць. Увогуле на ўсю гэтую армію што-небудзь яшчэ патрэбна? Не, не патрэбна. Так, это папаўняецца ўсё яшчэ. Тут армія. Вось, дапоўніць. Тут армія дапаўняецца. Тут нічога такога. О, вось тут яшчэ апошні у нас засталіся. Танна. Усё тады атрымліваецца. Ну, цудоўна, цудоўна, цудоўна. Адзінае па грошах у нас ўсё яшчэ. Калі паглядзець. 1000 уход у нас будзе. Ну, на наступным ходзе толькі 1000 зробім, але мы аплацілі за гэта самае. За аднаўленне арміі. Ну, добра. Мела бы сэнс, насамрэч, яшчэ. Неяк. Вось, дарэчы, Прусія набрала сабе армію. Я спадзяюся... Давайте з Прусіяй, можа, дамовімся. Я не буду на іх нападаць ужо. Гэта відавочна. Як тут это? Не, не тое. Як размаўляць-то з вами? Так, ладно, дзе дыпламатыя тут у нас? Вось дыпламатыя. Дзе яна? Прусія. Вось Прусія. Дамовы. Давайте. Запад міру. Ён жадае, каб я аддаў усходнюю Прусію. Пайшоў нахрен. Аўстрія, может быть, ты? Давайте з кім-небудзь трэба дамовіцца. Ну, типу, я не збіраюся зараз воевать, я ждаю, ну, стравіць гэтых двух чалоў. Так. Давайте мир. Во. Усё. І зараз, калі я правильно ўсё разлічыў, то бок я не збіраюся зараз з Аўстрыяй змагацца, тому што неважна, каго я з кім я буду змагацца, я прайграю больш, чым выйграю ад гэтага, так? І няхай зараз Аўстрыя змагаецца з... Вось там на яго нападаюць, атрымліваецца, Баварыю, бо... Не, пачакайце, Баварыю яго ў асаду. Так, асаджае, просто нейкія дзіўныя сімволы. Вось, карацей, з Баварыяй ён змагаецца, яшчэ там Прусія ў яго пад бокам, і яны, хутчэй за ўсё, ў вайне будуць, дарэчы, які ў іх адносіны, стасункі да ваша якія. Вось, ён да Прусіі... Не, пачакай. Ну вось. Аўстрыя ў спасобнасці з усімі амаль ваюе. Ну так, так. Яна адначасова яны і у вайне з усімі, на ўсе бакі. Вось Прусія ў іх. Ну не. Расія і Прусія. Вось іх ворагі асноўныя, і няхай яны там з імі змагаюцца, а мы спакойненька пачакаем. Асаджаю, цяпер на твічы гэта патрэбна вымаўляць. Так, калі асаджаеш, то асаджаеш. Асаджаю. Так, вось гэта, на гэтых мне проста... Гэта поўныя атрады ўжо. Ладно. Добра, канец ходу. А чаму у мяне шэренька ўсе мае гарады? Што я зараз не зразумеў. Ну, типу, колеры быццам бы прыбітыя такія. Не, яны паўсюль прыбітыя нешта. Дзіўна. Я просто напужаўся, мол, можа, я там падпісаў дамову, пры якой я аддаю большую частку сваёй краіны? І не заўважыў, дрэнна прачытаў умовы да дамовы. Знішчана нацыя. Чирокі. Чакайце-ка, новы свет тут ёсць? Мы, по-моему, уже глядзелі гэта, так? Тут гэта самае. Великабрытанія... Ну, зразумеў, тут Великабрытанія змагаецца на гэтым тэатры. Блин, цікава, конечно, што прям здаравенна, даволі старая гульня і шмат чаго, якіх рэгіёнаў зачэплена.
Так, ну у нас у любому выпадку разборкі у ўсходняй Еўропе, гэта зусім іншае. Так, дзе там тэхналогіі нашы яшчэ? Нам трэба універсітэты, па ідэі, адчыніць сабе. Гэта будзе наступным. А ваенная фармацыя, вось гэта будзе, квадратная фармацыя. А навошта яна нам? Плюс 20 коштаў апкіпа. Прэстыж ваенны. Блин, навошта мне гэтая тэхналогія? А, ну яна потым павядзе. Вось, для марша. Ну, блин, можна было бы скіпнуць яе. Во, вось гэта мне патрэбна было. Наступны ўзровень там не баракі, а школы. І усе юніты зямныя, наземныя на 3% танней каштуюць. Вітаю, вітаю, Метаігоры, вітанчыкі. І артынейкую замену артылерыі маю бягучай. З іншага боку, індустрыя, насамрэч. Блин, слухайте, давайте мы... Ну ладно, 2 гады Кракаў даследую, скончыць даследаванне, што ён там даследуе. А я потым пераключу яго на індустрыю, потому что мне прям грошы патрэбныя. Трэба, каб усё было эфектыўней, трэба падымаць тэхналагічны ўзровень наш. А гарадоў не хапае, па сутнасці, ну, развіцця. О, вось тут можна нешта. Тут сцены можна пабудаваць. Тут у нас можна... Так, зразумеў. Давайте тут военное умацаванне у Вільнюсе поставим. Там, типу, падрыхтоўка для баракаў. Скажем так, до баракаў яшчэ далёка. Але ўжо хоць штосьці. Уважліве читаю, бо зноў падзеліць. Так, тут лёгка я это неудала пачытаў і ўсё. І за дамову падзялілі ўжо рэч паспаліту нахрен. Нешта подвисло. Да и нормально, Швеция долго думаю просто. Покуль Швеция раздуплится. Все нормально. Стрим не висите, бачите, тут крутится карате. Это... О, пошло. Швеция походила. Амаль. Мне ж шведы там планують себе. Чого-чого, не хапало мне наплыва шведов. Шведский потоп, як он там назывался. Каріон відбувся, хто ведає. Так. Добренько. Грошики трохи ёсць. Самое цікаве, гроші ёсць, а потратить их нема куди. Сутності. Так-то. Глобально, нема куди потратить. Ну, давайте тут. Може стены, ну, на випадок, коли Росія прийде, нам може варто стены будувати. Резиденція, это грошики дадуть? Грошики дадуть, добре. Резиденцію будуємо. А що ви тут со своєю армією тусите, м? Росія. Ви могли б трошки ось своїх ось гэтых ось челов куди-небудь туди далеко, у Сибір нахрен. Ходить он тут, топчить. Ну, моя територія, а ну нахрен. Это там на усході буянить? Там нешта... А, потом быў раней на 50 гадоў. Добра, мы уже пропустили уже самое цікавае. Тут просто калі глядзець... Так, шведы, вось яны. Яны до нас, яны агрэсіўна ставяцца да ўсіх. Ім падабаецца толькі Францыя і Брытанія, там, ну, United Kingdom. Ось, а з Расіяй яны нават у вайне, по-моему, так? Ганновер, Денмарк, Вестфалія, Піраты, вінаныя правінцыі, Расія і Прусія.
Вось яны з Расіяй Прусі нават у вайне, то бок вось такая хрень. А справа ў тым, што у нас стасункі з Расіяй не такі ўж і благія. Вельмі пазітыўна насамрэч. Адзінае, з кім сябруе Расія, гэта мы. І, дарэчы, Масква ўзята шведамі. Шведы ўзялі Маскву. Калі што, каб вы разумелі, мы навокал нас адныя шведы. Была яшчэ паўночная вайна. Угу. Окей. Зусім не памятаю такога. Ну, як учора памятаю, карацей, была вайна, але вось паўночная нешта не памятаю. Так. Па-па-па-па-пам. Ну, пачатак вайны 1660. Ну, вось як учора было, карацей. Як зараз памятаю, вось. Реально. Вітанкі, Маркі. То трэба гэтую гадзіну дабіць, што яно там яшчэ існуе. Гэта самае. Нам тут... Пачакай, пра што гаворка? Гэта пра вайну са Шведай? Тут просто у нас некалькі паралельных там ідзе, я зараз трошкі згубіўся ўжо. Пра Расею. Ну, гэта ўсё яшчэ існуе так. Там шведы дадуць рад добра. Мне галоўнае, каб шведы на мяне потым не пайшлі. Так, вось она, тэхналогія ёсць, будыначак пабудаваны. Давайте-ка іншую тэхналогію возьмем, не ваенную, а індустрыяльную. У нас просто на вайну нармальна ресурсаў не хопіць. Так, вось ты, Кракаў, калі ласка, пераключыся. Мы можам... Што гэта? Помпа базовая. Так, это кошт менш будынкаў. Гэта... Вось, больш грошай будзе генеравацца, таму што паляпшэнне будзе, і можна будзе дарогі яшчэ пабудаваць. Так, дарогі. Дарогі у мяне проста вельмі базавыя. Можа быць, реально ў дарогі зараз накіравацца. Вось, тэкстыльная індустрыя, прям, па 8, па 12, ачмурэць проста. Палепшаныя фермы. А гэта што? Гадаванне жывёлак. Плюс 20% генераваныя фермамі. У нас фермы, насамрэч, у нас вялікая колькасць ферм. Можа быць, гэтыя 20% будзе сур'ёзным такім, сур'ёзнай зменай. Не хапала яшчэ адной вайны, так можна спідраніць падзела. Так, я спрабую балансаваць паміж канфліктамі, так? Таму што дагэтуль у нас усё яшчэ, дарэчы, калі што ідзе вайна з Прусіяй, так-то. Проста што яны не пагаджаюцца на мір. Дарэчы, што ты тут крадзешся? Што ён там крадзецца, чат? Так, у гэтым горадзе рэальна няма чаго. Проста ён жадае сабе атрымаць Кёнігсберг назад. І, карацей, вось гэтыя два гарады ён бы хацеў бы сабе забраць. Вось, але калі што, я магу на дапамогу потым прыйсці. Так, давайте тады тэхналогія. Дакладна не тое, што зараз даследуецца. Мне патрэбна альбо тэкстыльная... Ой, не тэкстыльная. Давайте карацей вось гэта. Ось так зробім. Так. Вось тут і тут мы, карацей, ад ферм прырост атрымаем. 20% адсюль. 20% адсюль, і, карацей, у нас будзе ад ферм плюс 4%, і гэта нармальна, у прынцыпе, ўжо няблага будзе. Вось, таму што сваю армію я ледзь кармлю. Карацей, мы выказваем глубокую забеспакоенасць канфліктам Швецыі і Расіі. Вось літаральна моя стратэгія. Мы вельмі заклапочаны гэтым... Нешта не так там. Вось, бачыце, карацей, вось. Москва, Петербург, ужо Ріга узята шведамі. А гэта ж чыё? Курляндія, добра.
Добре. Ну і ось, карацей, яны там разбіраюцца, няхай разбіраюцца далей. А я тут сабе гэта мне індустрыю падняць, потому что калі будзе вайна, мне літаральна нават мелкія набегі адной краіны будуць, ну тыпу невялічкімі арміямі, яны мяне вельмі падразаюць, ужо праверана. Курляндыя наш васал? А, добра, добра, няхай будуць. Так, што там? Ага. Аўстрыя прапануе гандаль, і яны заплацяць нам яшчэ грошай, я згодны. Гэтая лёгка, мне патрэбны гандаль. Мне зараз няма з кім гандляваць. Мо са Швецыя неяк пачаць дамаўляцца, бо рэальна я баюся, што Швецыя на мяне нападзе. Потому что Россию зараз выносит просто в один бок. Ну, по выглядзе. Ну, реально, як бы, калі б не выносили, то яно бы так не выглядала, правильно? Блин, Швеция реально моцная нейкая стала. Слухайте, я побоююся, мне зараз Швеция наваляе. У нас пачынаецца апошнія 10 хвілін до конца галасавання. Гульня ў топ-1 будзе гуляцца заўтра. Сёння мы рулетку не круцім, але праз 10 хвілін аўтаматычна ў нас назначыцца пераможца на пятніцу і также аўтаматычна вылеціць гульня, якая у нас у самым нізе спіса і за якую не галасавалі больш за паўгады. Вы можете праверыць эту гульню камандай низ, ботам, хвост і вось гэта ўсё там шмат чаго ёсць. Дапамогчы з Расіі. Справа ў том, што я сумняваюся, што яны пагадзяцца на тыпу я магу напасці на Расію, але сябрамі я за гэтага шведам не стану. Вось у чым розніца. Давай паглядзім, што ўвогуле можна зрабіць. Яны агрэсіўна да мяне ставяць, так? Дамовы. Альянс. Чакайце-ка. У мяне хаўруснікі Расія зараз. Мы з гэтага пачыналі. То бок праблема ў тым, што Расія з'яўляецца маімі хаўруснікамі. А што, калі я адмоўлюся ад хаўруса? Проста. І тады можна будзе паляпшаць. Расія. Дамовы. Адмяніць альянс. Вось, усё. Я адмяніў альянс з Расіяй, і ўсё роўна ад яе карысці няма ніякай. Швецыя. Добра. Альянс ваенны. This allows you to call on your ally to provide assistance Прапанова. in war, and likewise. Добра. Ну, нам асноўным, што падрывае нашы адносіны з імі, гэта вось якраз давайте гандаль з імі наладзім. Яны адмаўляюцца нават на гэта. Але зараз яны не настолькі агрэсіўна да нас ставяцца, то бок, ну, адносіны палепшыліся. Киев трэба вызваляць. Я шчыра ўмешвацца ў гэты канфлікт не жадаю, таму што мяне армія не такая насамрэч моцная. Я канфлікт і у мяне ёсць яшчэ канкурэнты з захада. У мяне ўсё яшчэ канфлікт з Прусіяй, ён там армію сваю падвёў і нічога з гэтым не робіць. Ну мы з Аўстрыяй яшчэ не так даўно на мяне на рэйды рабіла, я толькі дамовіўся з імі плюс-мінус. Так, гэта у нас. Окей, добра. Што гэта ваенная робіць? Драгуноў можна наймаць. Окей. Давайте вось гэта ваенным горадам трошки больш зробім. Гданьск. Больш такім умацаваным. Што у нас увогуле? Што у нас увогуле па грошах? Грошы, прыбытак трошки расце, тут усё, насельніцтва расце. Тут вось у нас нешта незразумелае, нейкая лухта адбываецца. А чаму мы ў мінусе ў гэтай мясцовасці? Тут же індустрыя. Як гэты горад можа быць у мінусе па грошах? Можна нейкую інфармацыю падрабязную па гораду? Во, дэталькі. Так, грошы мінус 2. Рост у гэтым горадзе. Так, добра, прасвятлённасць, індустрыя. Падаткі. Taxes are set on a theatre-wide level, not by individual region. Keeping taxes at high levels for protracted lengths of time makes people unhappy and reduces future growth.
Зніжаныя падаткі можна было бы знізіць падаткі, каб разгнаць трошкі нашу індустрыю, таму што яна потым прыносіць так эфекты. Насельніцтва можа рэальна просто ва ўсіх. Так, усходняя Прусія. Блин, ну я по крыху думаю, реально просто прям узять и снизить. Так, у нас ідзе прасоўванне актыўнае розных гулень. У нас прасоўваецца Nox на 2500 и Kerbal Space Program на 10 тысяч. У нас застаецца менш за 6 хвілін до конца галасавання. Дайте-ка погляджу. Ну-ка погляджу. Nox у нас зараз на першым месцы, крыху у нас на першым месцы, так. І мне цікава, куды, где Kerbal Space Program зараз? У якім месцы ён? Kerbal, дзе мае агуркі? Kerbal. 10 тысяч у яго і ёсць. Вось што ёсць у Kerbal Space Program. Так. Блин, мне ёсць жаданне падзнізіць падаткі зараз. Вось гэты рэгіёны трошки слабенька з развіццём, так. Так, минус 4, так, минус 8. Ага. То бок, па сутнасці, нізкімі падаткамі я ў доўгую магу няблага палепшыць сітуацыю. Мінус з мінусаў. Ну я на ўвесь тэатр дакладна ж змяняю, так. Добра, што мне тады па падатках атрымліваецца? Я буду губляць грошы тады, калі я зніжу падаткі, як я знізіў. Ну такі сабе мінус, але просто гэта дадаткова менш штрафаў на прырост. А давайте на гэтым багатенькім, карацей, шляхце знізім падаткі, а звычайнаму люду не. Бо шляхта якраз таки ўплывае на рост гэтых самых. На прырост, карацей, ўплывае. Так, дзе я гэта толькі што глядзеў? Давайте, вось, падаткі яны. І сярэдні клас. Сярэдні клас у нас там... А чаму у нас незадаволенасць тут такая? Ждание реформ. Ну, ось оно, податки. Ой, я ж не то. А где прирост? Так. Вёска, Львов. Зараз я тут спрабую зразумець, як гэта працуе. Это прирост насельніцтва. Насельніцтва расце на 35%. Добра. Публічны парадак. Польшча... ну вось яны рэгіёнамі размеркавана. А што за... Вось гэта за рост такі. Русія... Добра. Калі я вось так раблю, то яно становіцца па 8. Што гэта? Што такое рост увогуле? Багацце рэгіёна, так? Багацце рэгіёна. Ага. Добра. І калі багацце рэгіёна расце, я так разумею, што потым яно будзе эфектыўней. Ну, тыпу, прырост будзе больш эфектыўны. Калі я правильно ўсё разумею. Я выбачаюся, я чат, я заліп, я спрабаваў разабрацца. Больше той, хто будзе цягваць на сябе ўвагу шведаў, калі расейцы знік. Так, іх вайна мне на карысць. Я буду заклапочаным просто на баку тут сядзець. Яны яшчэ пакрыўдзяцца, што ты спрабуеш забраць патэнцыйныя іхныя тэрыторыі. Ну, тым больш. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Добра, мне падаецца, падразабраўся, але што мне тады? На наступны ход што мне тады атрымаецца? 342. Прырост маленькі, але я жадаў бы просто развіць гэта самае.
развіць увогуле рэгіёны ўсе свае, так, ну, каб яны багацей станавіліся, потому что калі я выставляю багатым вось гэтую штуку ад падаткаў, а яно, ў прынцыпе, нармальна так, не? А, прырост, вось, у Беларусі будзе тады прырост слабы, вельмі слабы. Хаця з іншага боку, там прырост трэба вырашаць праз будынкі. Не, вы ведаеце, што я падаткі пакіну як ёсць? Няма сэнсу. Я не выйграю ад таго, што я зніжу падаткі. Я пакінуў, як зараз ёсць, па 1000 будзе ўход далучацца, бо прыбытак вельмі далёка. Вельмі далёка. Вось. І варта у Беларусі неяк таксама развіваць, не ведаю тут. Карацей, тэхналогіі патрэбны. Просто рост не будзе без тэхналогій падыходзячых. Што у нас па тэхналогіях? Так, это будзе на наступным хаду. Так і зробім, карацей. Так і зробім. Усё нормально ідзе, усё нормально. У нас зараз амаль скончылася галасаванне, апошнія секунды пайшлі. Гульні на вылет у нас наступная вылеціць Guild, The Guild, другі. Гэта у нас наступны кандыдат. І глядзіце, на гэтым самым, вось, наша пераможца, Нокс перамагае у нас, віншую Нокс. З гэтым у нас дадалася на вылет The Guild 2 Cup, як і сказано, пайшло галасаванне на вылет The Guild 2, яна ўжо вылетела, але ёсць апошняя магчымасць вярнуць яе назад у спіс пры жаданні. Так, і вы можете пабачыць у чаце, як размеркаваліся пункты. Гэта пункты з таго, што, па-мойму, на гэту гульню закідаваў толькі Метайгорый, то зараз усё па астатніх гульнях Метайгорыя гэтыя пункты і размеркаваліся поўнасцю, так што некаторыя могуць падрасці трошкі больш. І вось і ўсё, па сутнасці. Вось і ўся логіка. Добра. Што я хацеў яшчэ вам распавесці. Наступны тыдзень у нас, заўтра нам будзем гуляць у Нокс, далей будзем працягваць гісторыю пападанца у гэтых самых трапянца у магічны сусвет. Мы гуляем там за мага і пакрыху вельмі лайтовы сюжэт. Нейкая жанчына у вельмі адкрытым касцюме жадае захапіць увесь сусвет, і там патрэбны нейкія артефакты, мы ходзім і ёй перашкаджаем. Вось што чым мы займаемся, калі коротка. Вось, але не халеры, самі сусвет яшчэ не разумеем, там просто бегаем, куды нас адправіць, па сутнасці. Вось, вельмі дыяблападобная гульня і даволі цікавая, там цікавая сістэма магіі, рэальна даволі весела. Вось, што я яшчэ вам хацеў распавесці. На наступным тыдні мы будзем ладзіць, ужо ведаючы, хто у нас на топ-1, так, будзем ладзіць дакладна наступны тыдзень па галасаванню далей. Я ўсё яшчэ працягну гэта рабіць па рулетцы, то бок так же сама, як і папярэднія 2 тыдні, мы будзем гэта жа і працягваць, і ўсё яшчэ чысціць наш спіс на вылет. Калі вы пераймаецеся, што у нас хвост ужо наш па краху амаль скончыўся, там усяго 2 гульні засталося на вылет, на наступным тыдні туды дадасца яшчэ 3-4, так што за гэта можете не пераймацца. А вось гэты спіс, ён дынамічны, ён заўсёды дапаўняецца, і туды могуць дадавацца раптоўна гульні, таму што паўгады назад вы таксама так жа актыўна галасавалі, як і зараз, дадавалі новыя гульні, гэта значыць, што яны нам вяртаюцца вось зараз праз паўгады. Добренька, працягваем далей, клупаем. А я яшчэ ход пропушчу. Мне просто няма сэнсу будаваць большую армію, таму што я рэальна ўпрытык 1000 залатых, вось якія зараз у мяне ёсць. Калі пойдзе актыўная вайна, гэта не аб чым. Мне патрэбна больш генераваць прыбытку. Можа быць, дарэчы, вось Прусія пайшла ў атаку. І ён будзе прямо адразу атакаваць, так ён асаду не будзе браць. Па-па-пам. Ладно, змагаемся. Я разлічваў, што ён возьме ў асаду, я змагу падмацаванне прывесці. Але у нас ёсць перавага невялічкая у тым, што гэта у нас. Так, перавага наша ў тым, што гэта форт. А з фортам мы можам яшчэ тут пастраляцца. Галоўную памылку не зрабіць, як я ў папярэдні раз зрабіў. Так. Коннікі ў цэнтры, гэта чэлы тут.
Так, добра. Глядзім, дзе ён там разгарнуў сваю армію. Нормально, в принципе. Вось мы со своих пушек спорта будем расстреливать просто. Я спадзяюся, мы нанесем дастаткова пашкоджанняў яму, каб яму было складана забираць сюды. Так, вы бачите, трошки я пропустил. Это на тебе паспяховы пуск Артемис 2 паўплываў, што ты вырашыў КСП дадаць. Мне падабаецца Kerbal Space Program, мы гулялі яго нават калісьці на стрымах, было весело. Я там новую кампанію пачаў. Я ўжо давно, мне падаецца, той стрым было апошні раз, калі я гуляў Kerbal Space Program, але кайфовая. У мяне, по-моему, нават другі набыты, просто што я ў яго, по-моему, я яго так і не запусціў, таму што ён па сутнасці. Альбо не, чакайце, вось зараз я каб не схусіць. Просто другі там, па сутнасці, гэта там такая мутная гісторыя з гэтымі распрацоўшчыкамі нейкая. Я не разбіраўся, але, по-моему, з другім там нейкі скандал нават быў. Так, у мяне ёсць другі, просто што ён падаецца за храсне і памрэ просто. То бок другі Kerbal Space Program не развіваецца ні халеры. У параўнанні з тымі, як жыве, ну, тыпу, першы, у прынцыпе, сабраная нармальная гульня полностью. А з другім там скандалы былі, праблемы, і вось такое там падзамёрла. Ну і, дарэчы, хто прапусціў, учора ўначы быў пуск Артемис 2, Артемида 2. Гэта амерыканцы адправілі сваіх астранаўтаў у пралёт на нізкай арбіце вакол Луны. 10-дзённая аперацыя, і вось, карацей, запуск быў, адбыўся, ўсё добра, ўсё файна. Яны зараз там ляцяць, будуць ляцець яшчэ 5 дзён до месяца і назад. Потым яшчэ 5 дзён. Як вы страляеце? Хто так страляе? Вось калі вы страляеце, як так можна страляць, а? Мне падаецца, просто я ніякіх пашкоджанняў нікому. Вось адзін тут мёртвы ў іх ёсць. Столькі за... Вось там 5 і ўсё. Вось гэта нават эфектыўней, тое, што стаім зараз на сцяне і вось адстрэльваемся. Так, вы сюды. У абход ён неяк хітра пайшоў, а? Вы глядзіце на яго. Што ён тут робіць, а? Вы толькі паглядзіце, што ён робіць. Абыходзіце ён мяне. Тут у кожнага атрада вяроўкі з кошкамі. Ну, выглядае, што так. Опанькі. З пушкі стрельнули. Так. Що ви тут? Ви тут залазите? Так. Не залазите ще пакуль. Добра. Этот атрад уже яго амаль зламаўся, цудоўна. Дарэчы, ёсць у мяне лінейная пехота. А тут няма, у мяне ўсё гэтае самае, просто з мясцовых літаральна набранае. Так, вось яны падымаюцца яшчэ вышэй, залазіць. Адбіваемся пакуль удала. Так, вось вы. Тут у нас нешта незразумелае. Адправьцеся адзін атрад сюды, а вы вось сюды на падтрымку. Плюс-мінус адбіваемся, мне падаецца. Хоць і лінейная пехота. Мне падаецца, дапамагло, што мы палепшаныя гэтыя штыкі зрабілі. Мне падаецца, гэта ўплывае. О, вось гэта чэлы на кошках лезуць.
Так, что у нас тут отбываецца? Тут адбіліся па сутнасці сваёй. Вось, один атрад уже ўсё, застаўся толькі ты ўнізе засталіся. А чаму мы так дзіўна стаім? Хлопцы? Вы не збіраецеся каля сцяны стаць? Няшайна дзіўная робіць. О! Выглядзіце, пролезлі. Выглядзіце, пролезлі. Так, что вы робите? Что вы робите? На стене заставайтесь. Так, пауза. Оставайтесь на стене. Вы тут. Так само тут. А вот это отряд. Калі ласка, вот сюда. Хотя, навошта? Ці патрэбна мне падмацаванне сюды. Тут 3 атрады, я павінен даць рады спокойно. Давайте яшчэ сюды это отправим. Так. Конница тут по краху змагаецца. Ну, цудоўна, тут мы адбіваемся. Хто гэта у нас пролетел? Вітаю, дед Максим, вітаю рейдераў, вітанкі вам усім. Мы ўсё яшчэ працягваем марафон по галасаванню, і сёння у нас перамагла, на сёння у нас перамагла Empire Total War. Мы спокойненько отбиваемся так зараз ад напада прусаў на наш Гданьск. Ёсць ідэя пакінуць адзін атрад ля брамы і ударыць ему спіну ворагам, якія на палову забраліся на сцены. Угу. Ну типу унізе, так? Прапануеш. А, у сэнсе вось так вось. Зразумеў. Цікава. Можна скарыстацца потым. Ну реально было бы карысна, тому што яны раздзяляюцца зараз, так? Вось гэтыя чэлы. Можно докладно вас просто вось указать, типу. О, не, давайте вось карацей, вось так прыкладна гэта і зробім. Вось гэты атрад отправим униз по сцяне. Вось просто праз браму выйдем, потому что пакуль яны перастрэльваюцца з людьми на сцяне, яны лёгкая цель. Вітаю, Фэй. Вітаночки, вітаю, суполцы. Так. Что у нас? Гэты атрад толькі адзін, хто не бяжыць. Астатнія мы, па сутнасці, нават у спіну працягваем настрэльваць ім. А чаму вы не страляеце, дарэчы? У вас жа пушкі, ё. Вы гарматамі карыстацца не ўмееце? Забылі, як гэта рабіць? Стаіць, глядзіць. Я не ведаю, як табе атрымалася не быць падпісаным. Я уже колькі разоў бачыліся ў чатах розных. Так, гэтыя чэлы. Яшчэ адзін атрад, які вырашыў, што ім, у прынцыпе, нарм тут просто тусіць на каля маёй сцяны. Яны, можа быць, нават проста ім ніхто не сказаў, што яны праігрываюць, а? Яны таму тут і змагаюцца. Пра іх забылі проста. Так, вось гэты атрад. Праз браму і вось так мы просто адпраўляем их. Мне падабаецца, як яны праз крукі кошкі адступаюць. Это два поднялись и такие, ну, в принципе, мы оборонщики такие себе, мы будем стоять и глядеть, как мимо чел пробегаем. Вот, до речі, то, що вони вибралися, бачите, полова лезе, полова має знизу, яшчэ їх отстрілювати. Цудовна, насамрэч, комбінація. Во, яны их просто расстрелюють, тому що яны не готові стріляти. І хоч бойка йде частково на стіні, то знизу ось. Просто подзатиснули їх. І ось вони піднялися, уже зараз вирішили нешта і відступати. Конниця! Конницу я не чекав.
Так, треба допомога. Ви, коли ласка, прийдіть сюди. Тому що тут, по сутності, зараз этому отраду нормально кидають, так? Так. Вообще пошли стрелять. Нормально, конницу эту оттиснули. Чудовно. Нормально, даємо ради. Де там у його гэты отряд? Во, ось гэта збігають аж ще. Решта. Ну, нормально. Так, вырваю гейминг, ты маешь рацию. Літарально гэта і раблю. Слухайте, у іх отрады некаторыя сабраліся трохі і гатовыя назад атакаваць. Альбо гэта падмацаванне ў яго было заўсёды. Мне падаецца, яны заўсёды ў яго былі, ён проста неяк не карыстаўся імі. Хоць гэта і лінейная пехота, але літаральна з-за таго, што яны ўжо не шмат іх засталося, яны лёгкая цель. Неяк яны вельмі... яны, ну правильно, яны прям стаміліся ўжо, каб зда. Таму яны так павольна кідаюцца ў атаку. Во, канешне, штыкі на зброі гэта проста імба. Таму я ў бліжняй бойцы так перамагаю моцна, таму што яны зараз усе байцы гэтыя, яны маюць і штыкі адразу. Вось і страляць могуць. Вы паглядзіце, якая бойка. Тут прям анімацыі такія. Вожыкна. Крыві толькі гіганцкай колькасці не хапае. Гераічная перамога. Адбіліся, цудоўна. Вось он прыйшоў са сваёй арміі, адлупілі яго і ўсё, назад пайшоў. Адлупцавалі яго у лыч. Трэба толькі пару лінейнай пехоты ў тым горадзе ўсё ж такі зрабіць, таму што, ну, калі такая хрень адбываецца, то я нічога... У мяне як бы круты, канешне, гэта чэла, яны малайцы, што адбіліся, але лінейная пехота значна мацней. Рекрутаваны агент. Дзе? Агенты. І джентльмен. Так, що у нас джентльмены робяць? Мне падавалася, джентльмены нешта там з даследаваннямі неяк звязаны, не? Що він дає? Ён паскарае даследаванне. Ну добра, у нас ёсць новая школа там. Ідзе. Так, новая тэхналогія. Мы замест гэтага у каменцы адправім на даследаванне альбо раздзяленне працы. Гэта нормально, так. Індустрыяльныя будынкі больш прыносяць грошай. Альбо утилітарызм. Чамусьці утилітарыянізм. Утилітарыянізм. Усё проста. Але гэта дазволіць нам яшчэ новыя універсітэты будаваць. Мне патрэбны тэхналогіі. Рэчы, чаму мне ўсё яшчэ ў каменцы не палепшаны гэты самы універсітэт? Чакайце-ка, колледж. Школа, колледж. А як так атрымалася? Як так атрымалася, што нічога не атрымалася? Колледж, так. А чаму мы не можам будаваць? Грошай не хапае. Патрэбны эмпірыцызм. Я нешта не разумею. Эмпірыцызм у нас ёсць. Чаму я не магу... Мне б грошай... Тупа грошай не хапае, так? Я так разумею. Што там Саксонія? Саксонія, нагадай... Шо гэта? Гэта дзе? Ну, верх, дарэчы, топ. Верх каманды няма. Ну, я магу зараз дадаць.
Дрезден. Дрезден гэта... Ён 10 тут, так? 8. Гэта Прусія, усе яшчэ тэрыторыі Прусіі. Просто падзеі пачаліся 15 гадоў назад, і у нас ужо там была вайна з Прусіяй, і мы Гданьск сабе і Кёнігсберг адбілі. Я думаю, мы ўжо ў іншым таймлайне увогуле. Хаця, я кажу, я не той, каб прям гісторыю добра ведаю, таму калі тут гэта 10... Гэты перыяд для мяне даволі цёмны, я не прям вельмі добра разбіраюся ў гэтым перыядзе. Асабліва ва ўсходняй Еўропе, так, ну, типу, увогуле ў Еўропе неяк так сабе мне не цікава было ніколі. Таму я і не ведаю, што тут адбываецца-то. Ну, як, типу, ведаю нешта там з падручнікаў гісторыі, але таго не толькі прям хапае. Так, тут, што такое Бауді Хаус? Шчасце сярэдняга класу расце. Не, гэта лухта. Гэта нам не патрэбна. Зараз, што ў нас тут можна? Тут можна баракі палепшыць, і гэта дае дадатковыя юнітаў, якіх можна трэніраваць зараз, альбо на сцены капіць. Было бы добра ў Вільнюсе і ў Мінску... Так, дзе Мінск? Там Мінск, там увогуле сцены адбудаваць. Але грошай патрэбна да халеры, я зараз просто не генерую абсалютна. Ну, карацей, монарх у нас не аднолькавы просто таму, што мы з Прусіяй пасварыліся і мы ваявалі з ёй. Так што ніякай там монарх у нас адзін не ведаю, як можа быць в гэты момант. Толькі калі б мы вайну ім прайгралі. Дарэчы, вайну мы ім так і не выйгралі, мы просто адбіваемся ад іх зараз. Яны вельмі жадаюць вярнуць свае былыя тэрыторыі. Я просто адбіваюся кожны раз. Паведамленне веры дайшло один раз. Мне показалось, что все в порядку. Ну, типа, я побачил одно поведомление. Просто что команды такой нема. Ну, я могу додать на команду топ. Чему бы не. Так, это адмиралтейство. Не, опера у нас. Счастье, богатие. Ну, такое, не. Гроши зараз трэба асцярожна вельмі аддаваць на рознае. Мне, па сутнасці, самае прыбытковае гэта вось навуковы будынак. Гэта... Так, ну, па сутнасці, ўсё. Мне рэальна не хапала толькі проста грошай. Я скажу, што, ў прынцыпе, недахоп грошай — гэта моя асноўная праблема зараз. Так. Тут нічога не палепшыць. Гэта ўсё грошы патрэбна. Шо вы ўсе грошы патрабуеце? Так, прыбытак пакрыху расце, але не так хутка, як хацелася б. Так, пачакайце-ка, у мяне у Кракаве няма джентльмена? Мне падавалася, у мяне джентльмены паўсюль проста, не? Так, а дзе агентаў сваіх тады паглядзець? Прэстіж, кіраўніцтва, гандаль, міністры, палітыка, не тое. Спісы. Армія, агенты, во. Що ти тут робиш? Жантальмен. Мне падаецца з таго, што горад там захапілі і вось за гэтага. Вось, усё. Во, жантальмен. Усё, вось яны не... Яны просто увесь гэты час былі не... Вось таму мы не развіваемся, тому што жантальмены збегаюць не дзесьці ў горад бухаць. Не з Прусія, Саксонія — гэта асобная дзяржава ў складзе Рымскай імперыі. Так, бяром зараз, палезы ўжо, раз ужо у нас гістарычная гэтая. Saint Roman Empire. Холі, вибачаюся, я не Saint, а на Холі. Так. Па-па-па-па-пам. Яна была... Так. О, яе такія... Мне гісторыя, мне цікавіць яе момант... Блін, боже, там доўга не халеры артыкул Вікіпедыі. Так. Можна неяк... Так. Перыяд барока... 18-й... Вось.
Прусія і Аўстрыя. Так, на ўздыме Луіса 14, Габсбургаў, бла-бла-бла. Яны змагаліся. А можна тэрыторыю, калі ласка, паглядзець? Вестфальскі мір, божух, напанеслася. Не, я не здольны гэта, таму што гэта незнаёмы мне артыкул. Мне реально из-за того, что я и не шарю, мне прям складно этот артикул читать, потому что Священная Римская империя для меня такая загадка. Закрывай гульню, открывай вики. Ну, карацей, не, мне потребно прям... Реально, перыяд, які я менш за ўсё разумею. Адзін з самых... Ну, я не думаю, что я прям шмат перыядаў добра, прям супер разумею, так? Я так туды-сюды там разбіраюся ў некаторых. Але гэты перыяд мне менш за ўсё можа быць цікавіў. Ну, увогуле заўсёды. Мне было прям сумна. Можа, таму я не ведаю ні халеры. Так, Пруся, чаму мы так павольна ходзім? А ну хадзі хутчэй. Туп-туп. Я подумал побачить нейкі хотя бы просто мапу, ну типу сориентоваться у перееде, потому что я кажу, мне подается, мы уже прям развалили. Просто у нас не может быть одноликого монарха, коли мы за Речь Посполиту по сутности повоевали с Пруссией и отбили территории. Так. Добра. І ось оно тут нават і уставочки сюжет, ну не сюжетные, гістарычныя, які рассказывают, так. Прасоўванне, у чым тэхналогія. Вельмі цікава, ну типу, насамрэч, такая прям развіваючая рэч. Зараз я вам покажу яшчэ штуку. Так, 1000 у нас толькі. По ідэі, у мяне павінна было зараз падскачыць. Ну, гэта усяго павінна было падскачыць па грошах, але нешта не адбылося, ні халеры. Полепшаныя гранаты. Эфектыўнасць гранат расце. Мне бы добра было бы адкрыць артылерію, якая можа рухацца, можа быць. Але артылерія гэта настолькі зараз мінорная ў маіх, ну, у маёй вайне, што я бы нават не браў. Так, ну, па сутнасці, апошняя тэхналогія мне новага не адкрыла нічога. Просто фермы пачалі больш генераваць. На наступны ход плануецца 1090 якраз такі прыбытку. Можем нешта укласціся яшчэ. У ідэале укладацца зараз у розныя штукі, якія мне будуць прям грошкі прыносіць. Так, гэты універсітэт будзе будавацца яшчэ 3 хады. Баракі самі па сабе нічога не прыносяць, наколькі памятаю, так? Так, нічога яны не прыносяць. Это я ўжо глядзеў, яно толькі настроя падвышае. Так, тут у нас военные, военные розные. Ладно. Яшчэ ход, просто чакаю насамрэч. Трэба паглядзець, як у Расіі там з шведамі, як у іх там весела ім не весела. І, дарэчы, яшчэ можна Прусіі гэта паспрабаваць падпісаць мірнае дамаўленне. І трэба заўсёды зараз трымаць нейкі запас грошай на выпадак напада ворагаў. Так, вось, цудоўна. Гэта што ў нас? Ваенны будынак быў пабудаваны. Так, як ідзе вайна там? Масква ўсё яшчэ ўзята шведамі. Што там шведы? Як у вас там увогуле? Весела ўсё. Як вы да мяне ставіцеся? Дарэчы, нездаволенасць пакрыху спадае мною. A new trade route has been opened between the ports of your home region and those of your trading partner. Блин. Guard it well, as your enemies will attempt to raid it, potentially ruining your economy. Не, нормально, мы заключили, ўсё добра. Атрымалася, правильно? Так, у нас атрымалася заключыць дамаўленне гандлёвае са шведамі. Павінна гэта самае, пакрыху мы павінны знайсці нейкае паразуменне. Вось, пасябруемся. У мяне план пасябравацца са шведамі.
Карацей, у імперыі былі кюрфюрсты, князі выбаршчыкі, яны выбіралі імператара пасля смерці папярэдніка. Саксонскія герцагі былі курфюрстамі. А вось у Рэчы Паспалітай таксама былі выбары монарха шляхтай. І ў 18 стагоддзі яны абралі саксонскага курфюрста Аўгуста II моцнага. Таму ён адначасова быў курфюрстам саксонскім, каралём польскім і вялікім князем літоўскім. Слухай, мне падаецца, яно так і ёсць зараз. Ну, як мінімум, гэта геймплейна ніяк не адлюстроўваецца, але пачакай-ка, у мяне кіраўніцтва монарх Аўгуст II, вось пра яго, так. У аднаго радзівіла таксама быў план пасябраваць са шведамі, нічога не атрымалася. Ну, мы ж не радзівіл, правильно, чаго нам баяцца. Прыбытак вырас. У нас у наступным ходзе будзе 1598. Я так разумею, фермы прыносяць такія сезонныя тыпу прыбытак. Просто зараз, як толькі ў мяне адкрыецца тэхналогія на... Што ў мяне там? Вось гэтае. Засейванне, палепшаная тэхналогія. У Кракаве даследаванне зараз гэта робіцца. Праз 8 гадоў. Я планую прям усе фермы прям засыпаць па-новаму, каб яны прыносілі. Шмат. Так, што вам распавесці яшчэ такога, каб вам цікава было яшчэ? У мяне... Так, у нас паляпшэнне... У нас пераклад рушыць наперад прям просто шалёнымі тэмпамі. Насамрэч, ужо зараз яшчэ дадаецца яшчэ 2 чалавекі. У нас у выніку каманда вырастае прыкладна да 12-13 чалавек. Я ўжо пачынаю трошки збівацца нават. У нас просто людзі дадаюцца і дадаюцца. І па сутнасці у нас, калі я знайду момант на гэтым тыдні, а я планую дзесьці ў выходныя пасядзець, ну, пакуль людзей дадаю, я не магу вучыць, як бы на ўсё ўходзіць час, так, ад дадавання новых людзей, адказвання на пытанні, яно таксама адымае пэўны час, і таму я, і па сутнасці, я апошні чалавек, які давычытвае увесь тэкст, калі, ну, штосьці, ну, я апошні чалавек, які проста апрувіць па сутнасці ў канцы і адпраўляю версію, але я вычытваю на стыль, на тое, каб правільна там выразы былі перакладзены, складаныя на ангельскай, ну, вось гэта ўсё. Вось, я пераправяраю ў самым канцы, і па сутнасці ўжо там нешта... Зараз я прям залезу, зазірну пераклад, што мяне там чакае. І па сутнасці, што там мяне чакае? Мяне чакае вычатка 1, 2, 3, 4, 5 дыялогаў. Так, 5 дыялогаў засталося вычытаць. І яны, па сутнасці, у нас, нагадаю, версія выйшла літаральна, тыпу, на гэтым тыдні, так, реально, на гэтым тыдні. Некалькі дзён назад у нас выйшла новая версія, і ўжо 5 дыялогаў у нас. І ёсць такія, па сутнасці, калі я іх вычытаю, то яны адпраўляюцца ў версію, ну, і ў мяне ніякіх прэтэнзій не будзе. Яны адпраўляюцца ў версію, і гэта, ў прынцыпе, раней была сама па сабе і версія. Так-то. Так. Да, хутчэй за ўсё, Саксонія была на пачатак гульні, можа і Саюз быў, проста яе потым з'ела Прусія. Ну, можа быць. Яно ж, усё ж такі абмежаванні ў механіках яны ёсць, ты не можаш, як бы, усе тое, што ў жыцці адбываецца, асабліва калі вось тая складаная больш канструкцыя палітычная, якія былі ў гэты перыяд часу, значна складаней, чым зараз, напрыклад. Ну, у некаторым сэнсе, каб паразумець іх, калі ў цябе там каралі ну, няма такой прям прамой структуры на ўсё. Яно складана. Вось. Хаця, з іншага боку, у антычнасці, ведаеце, у антычнасці час ад часу, напрыклад, не ведаю, з тым жа Александром Македонскім, так? Імперія Александра Македонскага, ты такі глядзіш, тыпу, вау, захапіў столькі зямлі. Насамрэч, у большасці сваіх выпадкаў гэта было прыкладна такое. Ён прыходзіць і такі, у яго гіганцкая армія, і ты, каго ён сустракае, яны такі, ну, яны такі, будзеце мне падпарадковвацца? Такія, окей. То бок, ну, ні захопа, нічога, яны просто адкрываюць браму, просто, добра, вы тут, тыпу, голодныя, мы вас там накормим, напоім, то бок яны літаральна умасліць тых, хто прыйшоў, каб людзей не краналі, і эта армія ідзе далей, а на месцы застаецца амаль нікога. Ну, тыпу, калі яна губернатара не змяняецца, нічога такога няма. Ну, то бок, застаецца літаральна тая ж самая структура, там той кароль, які і быў, ён усё яшчэ з галоўным, і таму гэта імперія разваліваецца, такі імперія разваліваецца вельмі хутка антычная. Ну, якія не заснаваны на пэўнай там тэрыторыі, яны замацаваліся на гэтай тэрыторыі не рушацца. У прыклад Егіпет, напрыклад. Вось, яны проста сабе там сядзяць і ўсё, як бы, і ок, і нармальна.
Вось. Наконт пасхалачкі. Планую яшчэ зрабіць, у мяне ёсць там паляпшэнне адно амаль скончанае, у пасхалачка будзе палепшана, і я на яе на гэтым тыдні не вельмі шмат знайшлося часу, таму што пераклад значна важней. Вось, але калі пасхалачка будзе прасоўвацца наперад вельмі хуценька, то я буду і больш актыўна, можа быць, вам накідваць нейкіх падказак наконт пасхалкі. Вось, таму што гэта па сутнасці гэта калі знойдзеце, то цудоўна, гэта ранні доступ будзе, карацей, для тых, хто знойдзе, скажам так. Паглядзім. Александр сатрапамі рабіў сваіх паплечнікаў. Усе кавалкі па яго імперыі былі эліністычнымі і кіраваліся яго былымі палкаводцамі. Так, толькі справа ў тым, што яны кіруюцца, але калі на паперцы, скажам так, яны кіруюцца ім, і там ён адпраўляе. Проста уяві сабе, гіганцкая армія Александра Македонскага рушыць праз землі, на месцы ў кіраўніцтвам становіцца, назначаецца нейкі губернатар, так, і потым той губернатар, ну і там невялічкая нейкая там тыпу штука для гарнізон, так. Мясцовыя таксама маюць сваю армію. Гэта армія не распускаецца, ніяк не рэфармуецца, нічога з гэтым не робіцца. Александр Македонскі загінае, былы кіраўнік, калі яны по-добраму далучыліся, так, калі былога кіраўніка не забілі, то па сутнасці просто бярэ і перахопліваецца ўлада назад. Я пра гэта. То бок няма такога, што структура сучасная, скажем так, яна таксама ў некаторых краінах такое ёсць, так, але зараз неяк больш, ведаеце, вертыкальная структуры, можа быць, пасля эпохі імперыі, вось гэта ўсё так сфармавалася. Я не ведаю нават, як яно так атрымалася ў нас, але ў гэты перыяд, вось у бягучы перыяд часу вы больш будзеце назіраць адна краіна, адна структура. Ну, тыпу, з большасці. Ёсць толькі, ну, не так шмат выключэнняў, асабліва ў краінах першага сусвету, там ніяк такога не будзе, амаль. Так. Зараз вы мне контрпрыкладаў панакідваеце, я змяню сваё меркаванне. Яшчэ ж нешта я такое мне палез у тое, з чым не разбіраюся. Адна краіна, адна структура, адзін фюрер, ну... Так. Это іншы прыклад. Ну так, ты трошки не туды полез. Що у нас тут поприлетало? Black Sam Bellamy. Пірат Чорний Сэм Беламі. Яго там дзесьці патапілі каля Новай Англіі, нам пофіг абсалютна. Новыя трейты. Зімавід Чарторыскі. Добра, ты хто у нас увогуле? Ну ладно, неважно. Так, нацыя знішчана савой. Угу. Просто не трэба антычнасць параўноўваць з сучаснасцю. Я не спрабую параўноўваць, я параўноўваю структуры, але я не кажу, я наадварот кажу, што яны розныя. Тыпу, яны адрозніваюцца. Вось моя думка была асноўная. Селджукі таксама амаль усю Малую Азію атрымалі пасля адной выйгранай бітвы. Хто такія селджукі? Ну, глобальна, то бок, ну, я згодны, тыпу, антычнасць і нават сярэднявечча і да, па сутнасці, ўздыма нацыяналізма і вось такога. Кіраўніцтва просто было зусім іншае, ну, зусім па-іншаму працавала. І гэта настолькі розныя перыяды адрозніваліся адзін ад аднаго, што любыя перакладвання, скажем так, норм там бягучых, гэта бессэнсоўна, і моя якраз таки думка больш пра гэта была, што яно рознае. Слухайце, а чаму я пра вось шведаў арміі бачу? Это з-за гандля, я так у мяне туман вайны раскрыўся, ці што? Як гэта працуе?
Так, до речі, там шведи все ще воюєте? Це як так отрималося? Це хто такі? Каганат кримський. Добре. Добре. І ось він, кримський каганат. Добре, зрозумів. А як це отримлюється у нас? Що там політично у вас, які відносини? Шведи. Ви все ще в війні з російцями? Так, все ще в війні з російцями. До нас яны ставятся ўсё больш пазітыўна. Давайте, можа, яшчэ нейкую. Альянс? Добра, ён не вельмі жадае гэтага. Так, тэхналогіі... А, божакна, у іх нармальна так... Так, у іх водныя ёсць. A technology can be demanded as long as the other nation has already researched it. Блин, было бы няблага пабменьвацца тэхналогіямі, канешне. А ёсць у мяне нейкія такія паўсябры, з якімі можна... Расія на мяне пакрыху злавацца пачынае. Чамусьці. Так. Прусы. Давайте з Прусіяй дамовімся. Мне карысней зараз з Прусіяй гандляваць насамрэч. Давайте мир. Регион Усходняя Пруссия. А не пошел как бы ты? Не. А, нахрен иди. Не буду я давать тебе Усходнюю Пруссию, обойдешься. Кёнигсберг мой. Я слухаю паўвуха і пачуў раса знішчана савой. Туркі сельджукі. Сельджукі. Не ўпэўнены нават, куды ставіць націск. Зразумеў. Адна краіна А, некалькі краін стрітаў з намінальнай незалежнасцю і пра А краінавай уладай. Ну так, па сутнасці... Ну, гэтая структура, канкрэтна гэтая структура, яна насамрэч тыпу працуе нават, ну, скрозь усю гісторыю, калі вось вельмі абстрактнае пакідаць, так, нюансы, дамовы, як гэта працуе, яны змяніліся вельмі моцна, але шмат эвалюцыяніравала гэта канцэпцыя, але яна была скрозь усю гісторыю. Туркі сельджукі, родзічы туркменаў сучасных, прыйшлі, навялі вэрхалу, азербайджанцы з тых пор размаўляюць на тюркскай мове, а малая Азія ўвогуле турэцкая. Ага, зразумеў. Зразумеў. Блин, у нас пакрыху пачынаюць накаплівацца грошы. Гэтыя грошы вельмі хутка сыдуць, як толькі у нас разлучыцца тэхналогія, просто да тэхналогіі яшчэ далёка, 7 гадоў. Можа быть, варта было бы укладывать уже во что-нибудь. Бараки. Ну давайте, у меня 4000 есть. Давайте стяну побудуем у Менску. А? Як я придумал круто? Ось стяна будет. Инфраструктуру я покуль себе дозволить не могу. Альбо могу. Может быть, я помолился зараз. Я могу отменить? Во, отменил. Вернули мне 4000. Инфраструктуру давайте поляпшать. Это ж гандаль будет расти. Так, давайте инфраструктуру поляпшать. Так. Кто у нас самый... Вось, Кёнигсберг у нас приносит... ён уже там полепшенные дороги. Так само полепшенные. Можно Гданьску дороги полепшить. Варшава цудоўна. Давайте до Вильнюса дороги полепшим. Инфраструктура, во, дороги тут. А то литеральные дороги там просто не об чым. Это подвысить гандаль, и мы потом уже, может, у плюс пойдем. Что она еще раз дае? Плюс 4 заход багаті региона. І хутчэй армія рухаюцца. Прырост грошай насамрэч не такі вялікі, там плюс 3, плюс 4, то бок ён прырост зусім мізерны. Але я пакіну. Это, в принципе, няблага. Так. Гэта што-небудзь дае нам грашовае? Я просто загляджу, літаральна, каб яно абавязкова давала нам прыбытку. Штосьці абавязкова. Хоць неяк. Альбо танней было бы наймаць, альбо нешта такое. Ну, то бок, каб грошыкі капалі-то. Грошки потрібні. Міністраў паглядзі, так. Яны мультиплікуюць доходы.
Пакуль не бачна, яно сказано толькі тое, што яны падвышаюць прыбытак, ну, просто роўны прыбытак, то бок не адсотак ад прыбытка, а просто тыпу базавы. Хаця з іншага боку, калі базавы прыбытак нізкі, але адсоткаў шмат, то, ну, вядома, кожны дадатковы грошык ім прям шмат. Чым лепей міністр, тым больш ён можа захоўваць грошы. Зараз паглядзім. У Гдыні з'яўляецца новы порт. Ага. Гдыня Гдыня у нас з'явілася. А, чмурэць. Выглядзіце. Невялічкі порт. Я не планую ваяваць на вадзе шмат, я планую неяк зарабляць. Мы можам альбо рыбалоўную зрабіць штуку, альбо гандлёвы порт. Я думаю, гандлёвы порт самае лагічнае. Так? Марскі порт вось дазваляе набываць караблі. Я просто реально не збіраюся вылазіць са сваёй тэрыторыі, я планую пашырацца па зямлі, я не планую ў марскую дзяржаву пераўтварацца. Вось, конечно, можа было няблага бы. Глядзіце, яно у прынцыпе лёгкія там шлюпы, вось гэта ўсё лёгкае і так дае. Так што, в прынцыпе, можна і... Давайте, карацей, вось гэта. Плюс 200 да... блин, гандлёвы. Як будзе круто. Больш гандля. А гэта рост насельніцтва. Ну, вось, карацей, гандлёвы порт. Там нават пытання няма. Не-не-не, там рыбалоўны, ён падае прырост для насельніцтва і развівае, канешне, штуку. Але у мяне гэта адзіны гандлёвы порт увогуле. Вітаю, чпатейта, вітанкі. Гэта не медівал, не-не-не. Медівал, так, як пішуць у гэта самага, у Лепаса. Вітаю, містер Эйбіт. Вітаю. Мы рымляне, мы рэч паспалітая. Дарогі хай нашаткі палямону будуць. Не, давайте дарогі круто. Прыгожая дарога, гэта прыемна. Давайте вось тут яшчэ, ў Мінск, дарогу пракладзем у Мінск. Прыгожа, вось зажывем. Тут ферма нейкая знаходзіцца. Так, што гэта ў нас яшчэ? Горад. Невялічкі, Бабруйск. Дарэчы, Бабруйск, вось, Мінск і Бабруйск, усё. В прынцыпе, у нас усё, Беларусь азначана. Што гэта яшчэ? Жытоміш. Дарэчы, гэта ферма, гэта Гродна, зразумеў. Толькі яна... Не ферма, выбачаюся, гэта тыпу... Як яна... Ну, як ферма, толькі яна прадукуе тканіну. Не тканіну, ну, карацей, вось там, шоўк. Не шоўк, шоўкавы Гродна. Карацей, тканіну нейкую, лён, вось, робіць. Бавоўну. Это ўжо пасля падзелу? Не, гэта якраз перад імі. Якраз перад імі мы, па сутнасці, 1717 год, а падзелы там нешта ў гэтым жа стагоддзі просто пазней. І мы вось спрабуем, што мы спрабуем, гэта якраз таки пазбегнуць гэтых падзелаў, уже пажадана просто, каб гістарычна мы не падзяліліся. Хаця бы дасягненнем будзе не падзяліцца раней, чым гэта гістарычна адбылося. Вось такое дасягненне, прыкладна, для мяне будзе. Так, у нас тэхналогія з'явілася, Кракаў, зараз даследаванне, таксама хутчэй пойдзе. Джентльмены, вы там доўга вучыцеся ва універсітэтах, давайте хутчэй. Нас пішуць гэта самым. Нас пішуць, ну, Poland, Lithuania, Commonwealth нас падпісваюць. То бок, ну, рэч гэты. Просто, блин, у гэтым самым, у ангельскіх падручніках яно вельмі там складана з тэрміналогіяй ўсё пачынаецца. Яны у ангельскіх падручніках, як у гульні падпісана, яны так называюць і Рэч Паспаліту, і ВКЛ аднолькава, по-моему, называюць. Ну, там прыкладна адна хрень. Так. Хаўруснік быў атакаваны. Агрэсар Швецыя. Курляндия, обороняется Курляндия. Швеция напала на Курляндию.
Мне прасцей не ўдзельнічаць у гэтым. Мне прасцей не ўдзельнічаць. Зараз я, можа быть, нахлусіў наконт гэтага. Давайте-ка зараз. Жэч Посполіта. Жэч Посполіта. Шукаем. Так. Ідзем у Вікі. Так. Переключаемся на... блин, а можна мне конкретно типу, Жэч Посполіта, яка типу була раней? Предгісторыя, божухна. Жэч Посполіта. Обуйга народу. Вось оно. Вось она. До 1795-го існавала. Переключаемся на ангельскі. Kingdom of Poland and the Grand Duchy of Lithuania. Краёўства польскае і Вялікага княства літоўскага. Вось прыкладна так яны называюць. У ангельскай альбо просто называецца Польша Літва, альбо Першая Польская Рэпубліка. Жэч Посполіта, ну, типу, па сутнасці, як бы вось она. Так што, каб вы разумелі, па сутнасці, у ангельскай як бы тэрміна Рэч Паспаліта не ўзнікае. Гэтага яны перакладаюць проста як, ну, яны перакладаюць як рэспубліку і ў выніку як Першая Польская Рэспубліка. І ўсё. І вось яна наша Рэч Паспалітая там. Фальваркі трэба будаваць, бо клімат хіба ніколі не зменіцца і жыта заўсёды будзе экспартавацца да Еўропы. Так. Давайте карацей разаб'ем альянс з Курляндзяй, бо хоць яны наш хаўруснік, але у гэтую вайну уступіць паўкантынента да абароны Іспанія, Францыя і Аўстрыя далучыцца да Швецыі, каб ну карацей такое сабе. Commonwealth это Унія, Поланд Літванія. Ён яшчэ нейкая распаўсюджаная, але я забыл якая. Ну я вось казаў Поланд Літванія. Я гэта зараз калі зачытываў, я зачытаў Поланд Літванія, і мы называемся зараз Поланд Літванія. І па сутнасці у нас мы называем гэта якраз такі гэтым Рэч Паспалітая гэты перыяд. Так, дарогі пакрыху будуюцца. У нас тут... О, вось тут яшчэ можна дарогу пабудаваць у Львов. Львов. Ну і ў астатнім грошыкі ўсё. Добренько. Канец года. Мне трэба засябравацца з кімсьці. Прям у ідэале, конечно, со шведами. Да был бы самый идеальный вариант, и зараз, мне падаецца, самая... Просто наяўнасць шведаў сама по сабе, ад іх я адаб'юся, мне падаецца, нормально. І... Ну, як, мне ад шведаў будзе складана адбіцца, калі яны вырашаць там усёй навалай напасці, то швед для мяне будуць праблемай. Так. Але... О, Швецыя нават тут. Боже, ну нет, со Швецыяй трэба сябраваць. Добра, што мы з альянса, які нам на пачатку далі з Расіі, мы з яго выйшлі. Так, толькі вось яны... Есть праблемка. Можна альянс, не? Ну добра, карацей, не вельмі штосьці. Што у нас яшчэ? Гаворка была пра міністраў. Міністр у нас даволі слабаваты, дарэчы. Мінус 4 бонуса да гэтых самых, да прыбытка. А замяніць яго можа не варта, альбо варта? Я не ведаю проста, наколькі гэта дрэнна. Садружнасць, а часам можна пабачыць слова юніан. О, блин, я пра юніан увогуле ну, я ніколі не чуў. Або ангельскай гэта карысталася. Але зноў жа я не толькі тусую у там нейкіх гістарычных колах ангельскіх, там я не ведаю, як яны там называюць насамрэч. Можа быць, на вікі адно, а на практыцы яны трошкі па-іншаму. О, у нас місіянер каталіцкі ёсць, а што мы яго не ганяем нікуды? У нас дзесьці было трошкі дысбаланс па рэлігіі, па-моему, вось у гэтым рэгіёне. Во, вось тут праваслаўе моцнае даволі. Давайте ў Мінск адправім католіка гэтага. Калі ласачка, ў Мінск адправляйся.
Вітаю, чертки, вітаночки. Так. Хм. В андзейскіх ресурсах часцяком сустракаю ўзгадку Беларусі 16-17 стагоддзя менавіта як Русь, а не Літву. Якія словы яны выкарыстоўваюць? Таму што гэта важна. Ну, тыпу, тэрміналогія ў іх трошкі свая, напрыклад, Русь, яна Руthenia. Ну, вось такое, напрыклад, выкарыстоўваецца. Так, гандаль. Гандаль з кім? Згодны, лёгка. Гэта мы... Я толькі за. Гішпанцы, альянс, гандаль. А хто ў іх гэты самыя хаўруснікі? Хаўруснікі ў іх Францыя, Швецыя і Вюртэмберг. О, яны нам заплацяць, а мы аддадзім тэхналогію. Я згодны такі альянс. Я занадта шмат якіх плюсаў атрымліваю. Гішпанцы, карацей, маімі хаўруснікамі стануць. Яны там зараз са шведамі яшчэ сябруюць. Я думаю, я агулам пачну... Ківен Русь. Там, блин, шчыра, мне падаецца, што, а па ангельскіх гэтых самых крыніцах разбірацца ў нашай гісторыі нейкая там лухта пачынаецца. Таму што проста блытаніна з назвамі, поўная блытаніна з назвамі проста. Ківан Русі гэта перыяд, так. Просто, ну, звычайна, калі гаворка пра, тыпу, Русь, ну, як Русь, яна звычайна Русэнія напісана, а не, ну, Русь. Карацей, блин, я кажу, там такая блытаніна пачынаецца. Я колькі спрабаваў разабрацца, там мне... Я не ведаю, як яны ў гэтым разбіраюцца. Таму што мне падаецца, там патрэбна ўсё выкінуць нахрен і спачатку напісаць. Так. Закапаны ў вітрыолі, гэта шо, пра каго? Карацей, адбылося нешта ў рудніках у Швецыі. Масла вітрыольскі. Вітрыольскі гэта самае. Вітрыольскі чалавек, вось гэта, типу... Карацей, па сутнасці, муміфіцыравала чалавека ў рудніках за нафты. Нешта такое. Так, хто гэта ў нас? Джагхэт, хто б гэта не быў. Ды пофиг. Что я хотел? Можа кікнуць міністра скарбоў, фінансавого міністра, бо ён нейкі лох. Дзе зорачкі? Просто ён літаральна штрафаў накладвае толькі. У нас там пазіцыі ёсць. Ну, да, давайте реально кікнем. Я ждаю кікнуць яго. Оп, і назначылі іншага. Во, бонусы нават пайшлі, там штрафаў менш. Можа гэтага яшчэ кікнуць. Ну там ладно, вайна, военный министр. Яго я выкінуць не магу. Чаму? Не атрымліваецца. Ладно. Гэтага не магу. Можа з-за таго, што ўжо і так аднаго кікнуў. Ну ладно тады. Добра, тут хаця б прыбытак павінен падрасці. Што ў мяне тут адбываецца далей? 3000 уход. Вау. Вы глядзіце. У нас вырас прыбытак. Нормально так вырас. Зараз мы яшчэ дарогі гэта, я так думаю, паўплывалі, так? Глядзім з дарогамі. Не паўсюль яны яшчэ пабудаваныя. Яшчэ пакуль у працэсе, так? Так, вось тут яшчэ можна дарогі пабудаваць.
Так, я думаю, што порт насамрэч яшчэ пачаў працаваць, і гэта таксама дадало, таму што ён павінен зараз прям выбухаць у сваёй эфектыўнасці. Так, тут агенты, хто гэта у нас? Жантальмен яшчэ адзін ёсць. Добра. Прыслухаючыя землі, што? Што гэта ўвогуле значыць? Гуглю фразу. Мне цікава, я іду. Так. Паўночна-заходні край. А чаму ён мне тут знаходзіць? Вось. Існаваў так. Топонімія напярэдадні падзелу Рэчы Паспалітай. Напярэдадні першага раздзелу Рэчы Паспалітай. Чаму я загаворваюся? У 1772 годзе Вялікае княства Літоўскае мела поўную назву Вялікае княства Літоўскае, рускае і жамойцкае. Прытым традыцыйна жамойцію называлася жамойцкае староства па паўночным усходзе княства. Русю паддзвінскія, падняпроўскія ваяводствы і паветы паралельна існаваў тэрмін прыслухаючыя землі, а ўся астатняя тэрыторыя мела назву Літва. Двіная і Днепр, так? Усё. Тэрмін Літва таксама выкарыстоўвалася для кароткага абазначэння ўсяго Вялікага княства Літоўскага, рускага і жамойцкага. Пад уплывам расійскай імперіі праваслаўных актывістаў Рэчы Паспалітай часам для вызначэння паддзвінскіх падняпроўскіх ваяводстваў павету ВКЛ разам з тэрмінам Русь выкарыстоўваўся і тэрмін Белая Русь. Окей. Читаю звікі. Ну, типу, я не гісторык, вы мне можете больш патлумачыць, што там ды як. Так, у нас 3000, у нас грошыкі з'явіліся, чат. І гэта цудоўна. Я не жадаю іх прям усе прасадзіць, таму што я жадаю іх укласці яшчэ далей, але без тэхналогій я іх укладваць нармальна не магу. Першае паляпшэнне будзе на наступным ходзе, таму чакаем яшчэ ход. Таму што зараз мы пачынаем хоць у прыбытак пайшлі. Таму што 1000 у ход гэта жарт. Мы нават адзін атрад не можам нармальна палячыць за вось гэта. Белая Русь, наколькі, блин, слухайце, я зараз могу несці лухту, зараз мяне не слухайце, так? Просто, типу, чалавек, які ў гэтым не разбіраецца, расказвае на тэму, якой не разбіраецца. Вось, Белая Русь назва, гэта ж была па тыпу белая, там чырвоная, чорная Русь, і гэта назвы, якія з'явіліся ўвогуле не на нашай тэрыторыі, а дзесьці яна замежная, тыпу, тэрміналогія ўпершыню з'явілася не на нашай тэрыторыі. Типу, гэта не сама назва, а назва іншых, типу, нейкіх чэлаў, якія разбіраліся, што адбываецца, яны просто падзялілі, типу, ну, прыкладна, вось гэта так называецца. Назва просто замацавалася. Бо гэта не сама назва, яна не была сама назвай у вельмі доўгі час. Ну, і калі я маю рацыю ці не маю рацыю, чат, распавядзіце мне, таму што магу не мець рацыі абсалютна ніяк. Что ты тут робишь? Чаму мне так шмат джентльменаў і так мало універсітетаў? Так шмала, мне падаецца, я так сказаў. Так мало універсітетаў. Што за халера? Балта ж таксама белая. Я не ведаю. По-моему, балты ў гэтую класіфікацыю не траплялі ўвогуле. Ну, яны занадта... Там, карацей, калі глядзець так, я зараз... Ну, вось там, напрыклад, вось Беларусь, она так? Ну, вось она, типу, тэрыторыя. Ну, я нешта разогнаўся, она менш па памерах. Вось такая, прыкладам, так? То, блин, нейкая крывая мапа, я шчыра вам скажу. Я зараз як не малю, яно нават візуальна для сябе. Мне падаецца, Вільнюс павінен будзе знаходзіцца вось тут дзесьці, у гэты бок. Ну, так, што ён тут робіць? Ладно, карацей, калі трохкутнікам буду маляваць, вось будзе трохкутнік у нас, беларускі трохкутнік вось гэты. І гэта, па-моему, у Белую Русь трапляла вось якраз таки толькі гэтая тэрыторыя наадварот, спачатку. Ну, типу, калі нас уключалі, а чорная і там чырвоная, яны на поўдзень яшчэ далей ішлі, вось так. По-моему, так. Але, зноў жа, блин, я гэта кажу веды, якія я дзесьці калісьці там бачыў нейкую просто гіганцкую колькасць гадоў назад. Во, універсітэты пайшлі. Класічныя універсітэты раз, бахнули.
Класічний університет. Не хапає грошей. На наступному ході зробимо. Блін, я там технологію не змінив. Один ход просто так не туди пішов. Зараз зміню. Назву Білорусь качавала до середини 16 стагоддя. Наколькі я разумею, гэта каларыстычнае абазначэнне старон света. Чырвоны поўдзень, так, чорны поўнач, белы захад, сіні ўсход. Такая каларыстыка не толькі ў славян ёсць. Ага. Спачатку Беларусі ўвогуле на Новгародчы не было. Слухайте, гэта... Мы тут собрались, гісторыкі, мне падаецца, усей камандай тут. Я не заўважу, як мне пад ногі каты цацку закацілі. Выкаціўем. Няхай там. Адмена дамовы гандлёвай з Аўстрай. А чаму? А чаму? А вы на мяне напасці збіраліся? А шо вы там пазбіраліся-то напасці? Сацыяльны контракт, гэта што дае? А, хуткасць даследавання. У прынцыпе, неблага. Няхай будзе. Няхай яна лупіць вось у гэтую галіну. А Кракаў у нас даследаванне якраз такі, вось, ратацыя палей. Цудоўна. Ратацыя палей нам адкрые новыя тыпы ферм, і мы просто паўсюль новыя фермы пабудуем. А ферм у нас шмат. Ну, типу, іх прям шмат. Амаль у кожным рэгіёне, типу, альбо увогуле ў кожным рэгіёне стаіць. Мне падаецца, адзінае выключэнне гэта Мінск. Так, Мінск это адзінае выключэнне. Не, нават у Мінскі ёсць. Карацей, вось так. А як яно прыкладна размежавана? Вось тут, напрыклад, я бачу таксама паляпшэнне. І гэта атрымліваецца, Варшава мае адначасова вось вёсачка у нас з ежай. Вось гарадок. А што гэта за горад у нас? Кракаў. Вось. У нас ёсць яшчэ адзін горад, Лодзь, які індустрыяльны, і ферма. А як гарады гэтыя мелкія заснуюцца? А, можа быць, гэтыя прям мелкія вёсачкі растуць. Мне трэба было ў фермы ўдавацца амаль самага пачатку. На коллапс-стрим? Не, давайте не. Зараз. Давайте без гэтага, а? Такога стрыма не будзе дакладна. Не. О, вёсанька. Блин, падаецца... Я адзінае не зразумеў, што тыпу калі ў горадзе дастаткова да пашырэння. Так, вось берам горад, так? Напрыклад, Львоў. Вёскі не растуць. Ага. Добра, зразумеў. То бок, без дастатковай колькасці ежы яна, вось, Пінск вырасце праз 26 гадоў. Тут Брэст-Літоўск праз 17 гадоў. Усё, я зразумеў. А гэта залежыць выключна ад ежы і падаткаў. То бок, рэальна, гэта прям вельмі можа змяніць расклад. Калі я па сутнасці зніжу падаткі, і вось оно самае моц. Тыпу, калі ёсць магчымасць, то трэба падаткі зніжаць. Але проста зараз я гэта ўкладаю ў будынкі, якія потым мне прыносяць яшчэ вельмі хуценька пачынаюць прыносіць грошы. Дарэчы, няхай прыбытак ад падаткаў. За 2000, правильно? Колькі мне там да новай тэхналогіі гэтай? Адзін ход. Не, блин, я там зараз усё на ферму сыдзе. Усе мае заробкі гэтыя. Дарэчы, колькі мне на наступным ходзе? 2000 зараблю. А Just Dance з ім? Не. Не прымусіце. Я адмаўляюся. Я адмаўляюся, рукі ўверх падымаю і машу імі абодвума уніз, тыпу, нахрен ідзіце. Боюсь проиграть. Блин, ты меня раскрыл. Да давай забаним. Да кого банить-то? Мразоляка забанить, что? There is unused land suitable for farming in this region.
Building Так, farms вось, here прасоўванне will help the тэхналогій, population усё grow over цудоўна. time. І дарожкі And пабудавалі ў reduce Гданьску. trade Вы паглядзіце, ну зараз зажывем. Колькі ў мяне за рэгіён? Наступнае будзе 2000 прыбытку. Пачынаем. Паляпшэнне. 700 гэта нам каштаваць. Вось тут будзе. Фермы прям усе зараз пайдуць. Просто вось прям усё укидываецца у фермы. А гэта у нас таксама... А гэта таксама ферма? Божу, навожу. Добра, што падсэканоміў грошай пад гэта. Так, так. Вось тут яшчэ. Дзе тут яшчэ? Это максимально полепшено? Не, так, это максимально полепшено, колькі гэтая штука дазваляе. Так. Вось тут яшчэ. Ачмурэць. Усё, па сутнасці усе грошы сышлі. Але я літаральна ва ўсёй краіне адразу зараз будую гэтае самае паляпшэнне на вёскі. Колькі яны займаюць 2 хады. 2 хады да... Мне павінен узляцець прыбытак шалёна просто зараз. Што у нас далей па тэхналогіям абралося? Індустрыяльнае рознае паляпшэнне. Індустрыя мне так сабе насамрэч. Ну, типу, глобальна нават месцаў індустрыяльных. Хаця... Металургічныя гэтыя... Багацце расце... Пакінуць, што ли? Так, вось это сацыяльны кантракт, ён зноў жа, ён тэхналогіі хутчэй, багацце расце на +1. Так, зноў тэхналогія незадаволенасць расце. Жданне рэформ. Просто ваеннай тэхналогіі таксама трэба ўдарацца, бо калі мы сустрэнемся з рэальнымі праблемамі, гэта будзе беда просто. Кошты рэкрутавання. А гэтая школа яна што дае? Яна тыпу... Я магу тыпу паглядзець розніцу? Вось баракі. Ну і там новыя тыпы юнітаў з'яўляюцца, так? Драгуны, гранадзёры, дарэчы. А гранадзёры лепей за лінейную пяхоту ці не? Так. Дыстанцыя 70. Превентыўна. Зразумеў. Але што такога у тым, каб называцца белымі? А ўсе любяць называцца белымі. Балтыя, Албанія, Альбіён, Альба. Ну, зразумеў. Комуністы не любяць. Гэта, типу, да няма ніякіх праблем, это я ж... Это, в прынцыпе, так-то назва і назва. Добра, давайте яшчэ ход просто скіпнем. Мы літаральна просто займаемся тым, што эканоміку падымаем і хады скіпаем. Гандаль з Аўстрыяй. Яны жадаюць паляпшэння сабе тэхналогію. І яны нам за гэта 600 заплацяць. Давайте. Няхай тэхналогію аддадзім ім. Там бачна, шведы з расейцамі ваююць. Мне цікава, як у іх увогуле прагрэс вайны. Таму што шведы па выглядзе прям супер моцныя. І я шчаслівы, што шведы зараз імі занятыя, мне са шведамі сябравацца патрэбна. Трэба паглядзець, як, дарэчы, як у нас стасункі. Бо эканамічна я могу выцягнуць вайну супраць адной краіны нейкай, так? Але яны ж не нападуць у адзінку. There is Так. unused land suitable for farming in this region. Опанькі. Building farms here will help the population to grow over time. Што тут яшчэ вырасла? Чмурэць. Я тут просто прям паляпшэнне ідзе тэрыторый. Ух. Так, это ўсё у працэсе зараз. Што ў Мінску яшчэ можна? Давайте вось гэта губернатарскі. Я сцяну гэтую так і не пабудаваў, так? Сцены на сцены да гэта не хапіла. А колькі ён дасць там прыросту? Толькі 6% будзе. А зараз у яго 3%. То бок усяго 3% прыбытку насамрэч. Не тое, каб прям здаравенная колькасць. Курыянцы захапілі Рыгу. Што?
Вы хотите сказаць, што калі на Курляндыю напалі з усіх бакоў усе краіны адразу, яны яшчэ і назад адбіліся і захапілі. Што ў іх там? Просто я разарваў з імі пакт з таго, што я не ждаў, каб са мной ваявалі. Якім яны стане? У вайне з... Ну, з Курляндіяй яны зараз воююць, і прайгрываюць, дарэчы, шведы, пакуль што Курляндыі. Я просто думаю, можа быць, у іх фронт занадта расцягнуўся, то бок яны адначасова вось зараз... Яны з Курляндыяй, Расіяй, аб'яднанымі правінцыямі гэтыя самыя нашыя, як яны, Незерлендс. З Прусіяй і з Дэнмарк воююць. А дзе Дэнмарк? А я не бачу. Добра. А дзе Дэнмарк? Чаму іх... А, яна мінорная, вось Дэнмарк. А дзе ты? Яна зараз на мапе быццам бы адсутнічае. Дзе Дэнмарк? Это Іспанія. Нечакана. Нечакана. Іспанія ў нейкіх вельмі нечаканых месцах знаходзіцца зараз. Minor Nations, так, просто што на мапе я неяк не зразумеў, дзе яны адзначаюцца, быццам бы іх не існуе ўвогуле ўжо. Альбо яны просто пад кантролем іншай кагосьці, не? Ну ладно, типу, не і не. Вельмі чакана, калі ведаеш на гісторыю. Ну, у прынцыпе, так. Пачакай, вельмі чаканых. Яна знаходзіцца, Іспанія, у Брусэлі, у гэтым самым, у Мілане. Ну ладно, яшчэ вось гэта... Ну, вось гэта, я разумею, там нешта такая была разборка, не? Еўропа 4 універсаліс. Я кажу, гэты перыяд для мяне трошкі выпаўшы. Мне ён асабліва ніколі не быў цікавы, калі я цікавіўся гісторыяй. Зараз я ўжо не цікаві... Я зараз не вельмі разбіраюся, там прям, ну... Не калупаўся ў гэтым, але падлеткам мне было цікава, я калупаўся, мне было прям цікава паразбірацца, просто што мне была антычнасць больш цікавая. Мне цікава была, мне нават не важна, які перыяд мне зброя была заўсёды цікава, ну просто тыпу як тэхналагічная такая штука і як, ну, ваенная справа ўвогуле, але мяне не цікавіла, якая краіна, якую напала і чаму. Вось прыкладна такія мае веды, то бок, ну, тыпу, зброя цікава. Ну і атрымліваецца антычнасць просто як шмат чаго цікава, таму што мне яшчэ міфы вельмі падабаліся. Блін, зараз я раней прям да халеры ведаў розных, я прям міфы памятаў. Усе там тыпу разбіраўся у егіпецкай міфалогіі, разбіраўся ў грэчаскай міфалогіі, у японскую потым палез там, у японскую кітайскую, і там я зламаўся. Вось, скандынаўская міфалогія. Мне была вельмі цікава міфалогія, і за гэтага мне было цікава яшчэ і перыяды. Вось. Але потым неяк гэта ўсё падздулася, гэта прайшло ўжо тыпу больш за 15 гадоў, я попросту забыўся ўжо ўсё гэта, я не памятаю. Такія нейкія абрыўкі, якія там трапляюць за гэты час, просто там, ну, згадваюцца дзесьці, вось тады яны неяк усплываюць і штосьці там дзесьці памятаю, але дакладнасці ніякай няма. На 112 аператор адправляецца 1000, на Death Stranding 2000 і на Bannerlord яшчэ 1000. Дзякую вялікі, Борис Геннадьевич. Так. Ну, нормально у нас так, у прынцыпе. Мы можам, дарэчы, пакрыху... Не, я просто, ведаеце, у такім дзіўным балансе зараз па грошах, што у ход я генерую 2600, там 3000 амаль. Ну, там скотча, в залежнасці ад сезона, вось гэта ўсё ўраджае. Але, па сутнасці, у мяне вельмі скотча прыбытак. Просто калі я зараз пачну развіваць сваю армію, мне прыбытак зноў уляціць. А я зараз... Яны палепшаныя гранаты абмяняцца тэхналогіямі ждаю. Давайте палепшанымі гранатамі няхай абмяняемся. Мы ім эканамічную тэхналогію, яны нам ваенную. Калі ў іх міфалогія імпо не ўтарылася ў выніку інцэсту, так дык што казаць яшчэ? Не, гэта далёка не самае складанае. Гэта
Там праблема увогуле ў азіяцкай міфалогіі гэта змешванне, калі умоўны там Зеус, Гера і іншае гэта прям тыпу фантазія, так, то яны такія: о, вось гэты чэл, ведаеш, карацей, вось ён тоім дзедам быў, вось гэты дзед, карацей, на цмокі лятаў і, карацей, маланкамі біў, і вось ён, бачыш, яшчэ ён шмат зямель захапіў, вось ён, карацей, яшчэ і гэтай землі захапіў, ён на цмокі гэта зарабіў. І яны такія на поўным сур'ёзе гэта пакідаюць у міфах літаральна свае гістарычныя асобы, і гэта прям пачынаецца жэсць. Там што міфам з'яўляецца, што гістарычнай звесткай расчапіць толькі па вялікай колькасці крыніц можна. Вось, абсалютна жэсць. А наконт таго, што з інцэста пачынаецца там міфалогія, гэта, мне падаецца, не рэдкасць. Так-то агулам. Так, а военный будынак ён што дае? Ён дае дадатковы яшчэ. Так, добра. Я нават не ўпэўнены, мне што лепей абіраць. Чакайце, ён мне кажа, мне кожны ход кажа, што будзе ў наступным ходзе. А, не, гэта іншае, я гляджу. Усё добра, у нас павінна была падвыва... Вось, 3000 ўзімку, нормально. Зараз прыбыткі пойдуць. Трэба просто паляпшаць усё гэта. Оперны дом гэты. Шчаслівасць. Што у нас па шчасцю ўвогуле? У нас нешчаслівыя толькі вось Галіцай па доле. Што у нас там адбываецца? Дзе там? Галічыя і Падоле. Вось ты вы. Чаму у вас тут усё не вельмі? Чаканыя змены. Давайте тут нейка. Тут абавязкова патрэбны будынак нейкі пабудаваць. Рэпрэсія падвышаецца. Так больш войск. Давайте вось гэты будынак. І можа быць, давайте у Львове наймем хаця бы сабе армію. Вось так зраблю. Пашырэнне арміі, хоць і не самымі лепшымі войскамі, але патрэбна, бо кабзда. Там людзі ўжо незадаволеныя. Бачылі мы таго цмока ў Мулан. Карацей, манархам Аўстрыі і Іспаніі ў пэўны момант быў адзін чалавек, потым дзяржавы падзяліліся, і апошняя атрымала кавалкі зямлі ў імперыі, а сучасныя Берійшчыну і Нідерландшчыну, частку Бургундшчыны, ну і Міланшчыну. Ага. Просто, ведаеце, зараз гэта даволі дзіўна ты побачыць вось такую, такую камбінацыю. Хаця, ну так, гэта зараз. Это мы ўжо зараз прызвычаліся да гэтых ліній просто роўных на мапе і ўсё. Блин. А з Прусіяй, каб вы разумелі, я ўсё яшчэ ў вайне з Прусіяй. Калі вы не заўважылі, я ваюю. Так, Прусія. Вы не жадаеце пасябраваць ужо, здзяўбалі? Альбо з іншага боку я магу на іх напасть просто. Мне падаецца, я магу іх разнесці. Ушчэнт. Хаця, блин, можа і не магу. Давайте шпіёна свайго перасунем. Давайте шпіён туды адправім, паглядзім. Мне не падабаецца памеры арміі маіх суседзяў. Мне падаецца, гэта будзе праблемай. Мне, можа быць, прям зараз патрэбна проста адбудаваць сабе армію, а яшчэ... Хаця проста банальна закідаць лінейнай пехоты і ўсё. Каб проста бараніцца было зручней. Ну і там можа трохі конніцы і, ну там пару атрадаў конніцы дадаваць на кожную армію. Таму што яна таксама карысная. Так, вось яна помпа пайшла. У нас таксама будзе паляпшэнне. Гандлёвае пагадненне з Аўстрыяй. Блин, яны зноў адцягнулі гэтае гандлёвае пагадненне, Не, слухайце, на Прусію мы не так просто не нападзем. Я думаю, што гэты горад амаль без абароны, але тут можа быць... Вось і Дэнмарк, дарэчы. Копенгаген, Дэнмарк. Але ён... Як ён можа быць, Дэнмарк? Ну так, ён... Бягучая тэрыторыя, Дэнмарк.
Ох, блытаніна. Так. Що, може бути по порт, який побудуємо, а? В сенсі, морську... Індіамен, гандльовий корабель. А що гандльові кораблі робить? Ні. Що він робить? Я ад їх ёсць нейкі... Не? Є нейка карысць, альбо не? Еўрапейскія князі таксама казалі нешта дзіўна і пісалі ў штаны, калі думалі, што з'явіцца гішпанская дарога, сухапутны шлях ад Бельгіі да Мілана і Генуя. Ну, лагічна, лагічна. Мы можам тэарэтычна сабе хоць невялічкі флот адбудаваць, але просто сэнс ад флота, калі у суседзяў ён проста, ну, у разы больш. У разы больш. Так, гэта прыбыткі можа падвысіць? Не, гэта прыбыткі тое ж самае. А што, у чым сэнс тады? Ладно, хрен з ім. Індустрія. 10 тут мог індустрії падвысці, я 100% упэўнены. О, я універсітэт не пабудаваў, мне падавалася, я грошы адправіў на універсітэт. А, мне ж не хапіла грошай, я ж ляснуты. Зразумеў. Усё, пытанне адпала. Я просто ляснуты. А ведаеце што? У мяне павінна была... А, гэта тэхналогія нічога не дае, яна просто падвышае прыбытак, правильно? Я правильно зразумеў? Вось яна, базовая помпа. Каштуюць будынкі менш. На руднікі, на іншае. Так. І можна будаваць яшчэ і руднікі можна будаваць, па сутнасці. Да гэтай магчымасці такой не было. Потым... Плавільня. Цудоўна. Нормально, мне падабаецца, што яно ўсё гэтак. Можа быць, мы адзінае, што зараз пераключым вось гэтага чэла. Незадаволенасць, 5% яшчэ на хуткасць да так само развіцця. Так, камерцыйны порт. Пачакайце-ка, у сэнсе камерцыйны порт. Мне патрэбны гэты порт. Так. Давайте пакуль пакідаем там, дзе яно ёсць, оно мне прям вельмі будзе развіваць маю індустрыю. Можна, дарэчы, паглядзець, дзе мы знаходзімся ўвогуле на пазіцыях прэстыж. Прасвятленне ў нас такое сабе. Нас ужо нават Расія абагнала у... не, пачакайце, не абагнала яшчэ. У нас прэстыж павышэй будзе. Але мы насамрэч на задворках трошки. Нам патрэбна лепей. Ваенная сіла ў нас увогуле смешная. У нас военной силы больше, чым у Аўстрыі, як мінімум па вось гэтых паўзунках. Але са шведамі, якія вось тут, у іх армія ў 2 разы больш. Яна літаральна крупней, небяспечней. Бордер гор? Что такое бордер гор? Что гэта такое? Я цёмны чалавек. А у нас же няма такой нейкай прям буйной індустрыі, правильно? Па сутнасці, буйная індустрыя ёсць вось у суседзяў нашых, у аўстрыйцаў. Вось, калі бы мы Прагу ўзялі, то тады у нас была бы вось жалезныя руднікі. Месіва памежнае. А што пад гэтым маецца на ўвазе? Так, нешта мы ўсё ніяк не можам пасябравацца нармальна со шведамі. Шведы, вы чаго? Гандлёвае дамаўленне знікла? Вось мы зноў дамовіліся. Добра, няхай. Аўстрыя. Давайте зноў гандль. Добра, дамовіліся. З кім мы яшчэ не дамовіліся? Я просто жадаў бы гандляваць з усімі просто, літаральна з усімі суседзямі. Гандлёвыя партнёры, так, з Расіі, Іспаніі, Швецыі, Аўстрыі, з усімі імі мы гандлюем, так? Ну, добра, нормально. Дзіўныя межы, карацей. Ну, зразумеў, тыпу, поўная лухта нейкая адбываецца, калі. Что?
Гэта вось і ёсць замежнае месіва, гэта ты візуальна паказаў. Так? Як гэта выглядае? Нешта ціха ў нас праходзіць усё. Пакуль мы толькі армію там пакрыху набіраем, але яна з літаральна мілішы гэтай набіраецца вось тут па крысе. Можа я дзесьці армію сабе не аднавіў яшчэ, давайте пераправерым. Тут усё ў парадку. Во, вось тут не адноўлена армія пасля бойкі. Тут усё ў парадку, тут усё ў парадку. Я таксама тут у парадку. Ой, нормально. І тут армія ў парадку. Ну ок. Я здзіўлены, што нейкая атаманская імперія на мяне не напала. Я просто чакаў бы зараз, што мяне ўсе паспрабуюць расцягнуць на кавалкі. Адміралтейства мае сэнс увогуле. Гэта толькі прэстиж нам падвышае па сутнасці. Нахрен нам адміралтейства. Так. Лёгкая пехота. Ланы розная, лінейная пехота. Давайте вось тут гэты будынак ляснем. Пакрысе расце ў нас магутнасць нашай індустрыйнай, але блин, мы насамрэч адстаем просто люта у развіцці нашым. Канечне, вядома, мы не можам змагацца за індустрыяльнае первенства, калі ў нас проста тэрыторыя гэтага не дазваляе. Можна, конечно, было бы напасть, ну, типу, реально паспрабаваць пазмагацца. Мы ўсё роўна і так змагаемся з Прусіяй. Мы маглі бы напасть на Прусію. Просто я баюся таго, што калі я буду удзельнічаць у нейкай бойцы за Прусію, то на мяне хтосьці яшчэ нападзе. З іншага боку, усе недалюбліваюць Прусію. З Аўстрыяй гандлёвая дамова была закрыта. Аўстрыя, вы ачмурэлі там. Ар'ю ачмурэлі там. На Дон Стар Тугезер адпраўляецца 900, дзякуй вялікі, арвыдак. Реально можа пайсці ў атаку просто. Што ў яго там сядзіць? Я магу падглядзець? У яго там ёсць абарона, так? Праблема ў тым, што калі я пачну асаду, ён і нават перамагу там. Там же ёсць... А не, там же яшчэ падмацаванне ёсць. От калі я туды здаравенную армію прыганю, ён проста прыгоніць яшчэ суседнюю, і мне патрэбна па сутнасці 2 арміі для гэтага. Кайфово было бы знайсці момант, калі ён бы пазмагаўся з кімсьці яшчэ і, ну, скажем так, згубіў частку гэтай арміі. У Аўстрыі Габсбургі ва ўладзе. А я не ведаю, як гэта нават праверыць. Вось, напрыклад, не так. Это дыпламатыя. Ідзем Аўстрыю. Кароль Леапольд I, я не ведаю. Гэта у нас Габсбург? Кароль Леапольд I. Усё, што я ведаю аб ім. Ну і так, тут літаральна ніякай ні зведкі, ні хто яго там, родзічы яго. Я не ведаю, можа быць Габсбургі, можа не. Это Габсбург. Добра, значыць Габсбург. Так, далей. Сцены, ну, реально мне варта, можа быць. Просто, ведаеце, калі Швецыя пачне на мяне нападаць, то мне падаецца, гэта адбудзецца вось тут. На гэтай тэрыторыі, і варта... Тут, блин, проста арміі няма ніякай. Нават не ведаю, як гэта падрыхтаваць на выпадак нападу.
Конечно, вядомыя самыя варыянты было бы... Ну, давайте Мінску пакуль... Горад яшчэ, вось гэта. Тут баракі пабудуем. Тут артылерія няхай будзе будавацца. Карцей, паляпшаем вось гэтыя землі. Я дагэтуль сканцэнтраваўся на цэнтральнай сваёй частцы. Зараз вось, ну, типу, цэнтральная частка просто вось она самая прям прамыслова важная. Тут у мяне важна з-за таго, што у мяне тут ёсць універсітэт прям. Вельмі крутая штука. Вось, і вось так і пойдзе. На Might and Magic 9 адпраўляецца 500, і гэта ратуе Might and Magic яшчэ на паўгады, таму што яна была вельмі блізка да таго, каб яна зноў адправілася ў нас, ну, каб яна трапіла ў наш хвост гулень. Вось гэта яе трошкі ратуе. Так. Толькі ён памерці ўжо павінен быў. Яму нехта дапамагчы павінен быў ужо, альбо не? Добра, зараз усё для вас зараз перенесу. Гэта будуць вырашальныя 80. Зараз перенесу. Чакайце. Так. Вось, у Львове будыначак у нас, ну, прыгажосць. Эканоміку паднялі. Так. Іду. У Донстаров. Бачу... вибачаюся, яно ляжить на Windblown, так? Windblown. Так, ось воно 85 пунктів, так. Пам-пам-пам-пам-пам. Я перенесу на Don't Starve. Together. І поставлю сьогоднішню дату. Раз. Два. Три. Єсть. Зараз перепровірю, що все правильно воно перенесло. Так. Ось воно додалося, цудовно. І воно єсть. Это 80 от нечего, что вылетело. Так, это оно есть. І зараз я вам спіс обновлю. Тому що коли я так у базі колупаюся, воно автоматично нічого не обновляє. Усьо. Так. Що у нас есть нечто на что грошики? Опера Хаус у Варшаве. Щастя подвышае. І гэта яшчэ... Неблаго. Это і шчасце подвышае. Ну, давайте вось так вось, карацей, будзе у нас опера там. Оперный дом. Фабрика... Пачакайце, што у нас по тэхналогіях зараз адбываецца? У нас і палепшаныя гранаты ёсць, але гэта эфектыўнасць гранат падвышаецца. Гэта як бы не вельмі важна. Вось гэта каністер-шот нам важна. Але і ўсё астатняе нам усё патрэбна. Нам усе тэхналогіі патрэбныя. Давайте пакуль яшчэ один ход. На Don't Start Together неправильно отправилася, что ли? Може я... яна... Почекайте, какая дата, може, пераблытаў? Яна перамагала у нас... Ну, я на сённяшнюю дату поставил, так. Нешта не тое зараз Don't Starve у спісе галасавання. Я бачу, що значна больш галасоў, чым там ёсць. Don't Starve. Ёсць, ну, ёсць за 10 000 Don't Starve?
Але я бачу, што сённяшніх пунктаў нават сёння накідана як так. А, ўсё, я не той, вы бачыце, не той месяц. Пачакайце-ка, сёння я ўжо збіўся. Сёння 4-й месяц, гэта я, карцей дні, я пераблытаў дзень і дату. Клятыя амерыканскія раскладкі, гэта, блин, мне абсолютно блытаецца. Карцей, дата зменена, ўсё нормально. Так, я выставіў дату за папярэдні месяц, яна залічылася як ужо пункты, які былі вынесены да перамогі. Зараз выправіў, і спіс у вас таксама зверху справа абнавіўся, можаш зноў паглядзець. Ўсё ж таки патрэбна аўтаматычна нейкі перанос зрабіць сабе, бо гэта памылкі занадта часта адбываюцца. Занадта шмат пралікаў, але там руціна. Пасля гульні колькі будзе ў Total War? У сэнсе? 0, так. Яна, і ў яе ўжо 0. Як толькі гульня перамагае, яна губляе свае пункты, і за яе патрэбна зноў галасаваць. Такім чынам выводзяцца пункты з... У прынцыпе, пакуль што ніяк па-іншаму пункты не выводзяцца з сістэмы ўвогуле, то бок яны застаюцца ўсе ў сістэме, пакуль гульня не перамагае. Вось. Які не карыстаюцца фарматам. Не, я карыстаюся фарматам, просто ў мяне на кампе амерыканская гэтая самая даты, альбо можа быць не амерыканскія, там, па-мойму, зараз амерыканскія. Карацей, у мяне на кампе даты. Паглядзеў у дату на кампе і пераблытаў даты. Таму што зараз у мяне на кампе 0204, каб вы разумелі. І я з-за таго, што я працую з амерыканцамі, у мяне бясконца блытаецца типу, што ў якім парадку, дзе месяц, дзе дзень, то бок на працы. Я літаральна ўвесь дзень гляджу на працы на одну дату, увечары працую на сваім кампе, і змяняецца месцамі яны, каб вы разумелі. Таму блытаніна гэта лёгка, у мяне мозг ляціць. А так я карыстаюся так, вось як ты напісаў. Это па сутнасці год, месяц, дзень. Ось. Ну так, на Empire Total War зараз 0 пунктаў ужо. На месяц знікнеш, а што такое, штосьці здарыцца? Альбо в отпуск? Так, я гатовы ахвяраваць нумар 9 і 11 яшчэ, калі вылеты пачаліся. Яны ж аўтаматычна перанясуцца, можна не вантажыцца. На працы нельга змяніць фармат даты, я працую на амерыканскім кампе. Выдалена. Нічога я там змяніць не магу. Працы да халеры. Окей, добра. Трымайся там. Праца гэта важна, конечно. Так. Что у нас тут? Стены давайте далей стены будаваць. Вось Мінск атрымае стены сабе. Ну, у сэнсе, там па сутнасці стены, яно гэта, я так разумею, не самого паселішча, а так, вось, кольцом артылерыйных фартоў, які будзе абараняць горад ад нападу. То бок, па сутнасці, не горад мае стены, а вакол горада будуць фарты, якія будуць іх абараніць. Вось у гэтым сэнс. І вось якраз такі бойкі, якія адбываюцца, гэта якасць фартоў, якія навокал знаходзяцца. Ты стримишь з працоўнага кампа з тайм-трекерам? Не. Я уже казаў. Типу, я зараз са свайго домашняга кампа сяджу, так? І калі я гляджу на дату, то глядзіце, працоўны комп, мой зараз комп, на якім я сядзеў, глядзеў на дату, 0204 піша. Я паварочваю галаву і бачу 4.2. Вось, на працоўным гэта самае, на працы таксама 4.2 фармат карыстаецца, а потым мне патрэбна у фармат год, месяц, дзень вам пераносіць. Это просто ламае галаву. Ну, то бок, галава не разумее, дзе што, асабліва, калі лічбачкі нема відавочнага месяца альбо дня, то бок, калі просто
Ну, менш за 12 якая-небудзь лічба. Я про то, што я ім накідаў да 1000, але цяпер гэта не актуальна, і мо яны хутчэй адляцяць у вырай. Так, не, ну, яны адляцяць у вырай, яны могуць спакойна размеркавацца. Зараз у нас насамрэч на вылет, то есть прямо зараз у нас толькі 2 гульні на вылет. Так што гэта не такая вялікая праблема, а з лікам, што мы будзем наступны тыдзень таксама рабіць па галасаванню, то не такая прям праблема абсалютна. Хаця адна з тваіх гулень гэтых якраз такі, па-мойму, гэта будзе нейкая з гэтых гулень, якую ты назваў, яна якраз такі на вылет і рыхтуецца. То бок яна літаральна праз некалькі дзён з'явіцца на вылет. Абедзве нічыйныя. Не, тыпу, ну так, яны пакуль нічыйныя, і што цікава, вось гэтыя 2 нічыйныя гульні, калі вылеціць апошняя гульня, іх стане, дарэчы, там 12300 будзе на ёй, то гэтыя 12300 адправяцца на выпадковую гульню ў спісе. Яна там Empire Total War, калі што. У панядзелак стрым будзе, так будзе. Ну, як мінімум я планаваў. Дык калі гэтыя 2 гульні скончацца, ніхто не будзе вылетаць паўгады сейфзона. Глядзі, я кажу, з-за таго, што гэта паўгады адлічваецца літаральна кожную секунду, то бок кожны раз, кожную секунду глядзіцца, што ў нас там паўгады назад было, і прямо зараз можа раптоўна ляцець сюды гульня у гэты спіс. І я вам скажу, я адразу вам спойлер кажу, я зараз свой скрыптик гэта запушчу, каб праверыць, што ў нас, як гэта выглядае, каб падглядзець у будучыню зазірнуць. Карацей, літаральна праз яшчэ... Так, гэта ў нас... Конечно, не тая дата, пачакайце-ка. Так, нешта не тая дата. Я пагляджу зараз, напрыклад, вось так. Цывілізацыя 6, напрыклад, дадасца праз 5 дзён, напрыклад, такое. Астраніры дадасца праз 5 дзён у гэты спіс. Псіханаўты дададуцца праз 5 дзён. Праз яшчэ дадаткова... А што гэта? Нешта дата не пра... Не, пачакайце-ка, Half-Life Alyx раней яшчэ дадасца. Пачакайце-ка, чаму Half-Life Alyx няма ў гэтым спісе? Няма ў спісе, не так. Ну дык, блин, я нешта гэта зразумеў. Яе ж не павінна быць у спісе. Яна ж ўжо ўсё. Ну, яе пункты ўжо спісаліся. Так, выбачаюся, Warway Gaming. Конечно, цябе гэта заблытаў. Пункты спісваюцца роўна момант, калі яна перамагае. То бок, яны адразу ў нуль адправяцца. Ждаю у Астраніру Кабу згуляць. Я не супраць, просто што Астранір я не гуляў. Ну, тыпу, я не гуляў у Астранір, мне падаецца, моя гульня, просто якую я прапусціў, таму што і так гуляў штосьці іншае. Ось, усё, што я жадаю пагуляць, немагчыма, мне падаецца, пагуляць. Просто фізічна немагчыма. Мае жаданні занадта высокія для гэтага. Але так, Астранір чаму бы не, просто што капы, усе капы маюць пытанне тыпу арганізацыйныя. З кожным капам так прыходзіцца рабіць. Don't Start Together яшчэ плюс-мінус адладжаны, тое, што я ведаю, у мяне ёсць 2 чалавекі на таймслот той же самы, які я гуляю. Вось Астранір быў абаронены, і зараз ён павінен быць абаронены яшчэ надоўга. Вось он мне нават у гэтым скрыптике падкастцы вылецеў. А чаму мне паказвае Half-Life Alyx, на якім галасавалі... Не, гэта я сляпы. Гэта я слепаваты. Не, ўсё нормально, ўсё нормально. Это яшчэ дададуцца. Так, гэта яшчэ дададуцца. Вось. Карацей, гэты спіс у нас яшчэ будзе ён дапаўняцца, і можа быць я хвост реально зраблю там 4 месяцы, альбо просто каб яно абірала самую далёка, там самую нізкую колькасцю балаў і бліжэйшыя там 5, можа быць, каб гэта спіс заўсёды ім штосьці было. Зараз трэба зноўку дадаваць. Так, з нуля. Калі гульня вылятае, то яна як бы лічыцца, ну то калі яна перамагла, то яна выходзіць са спіса, і яна быццам бы як новая гульня па новай ідзе, але мы заўсёды працягваем з таго ж моманту, дзе мы і былі, то бок у папярэдні раз. Рэчы, новыя агенты 2 штукі. Вау. Ды Аўстрыя нейк, ведаеце, што яны бясконца дамаўленне маё разрываюць. Здзяўбалі. Так, дзе там маё паляпшэнне?
Во, ёсць. Мне зараз патрэбна, можна індустрыяльны будыначак палепшыць адзін. Не магу? Таму што грошай не хапае, так? Таму што грошай не хапае. Я думаў, што 3000 гэта ўжо файна, насамрэч не. 3000 ў ход гэта малавата. Патрэбна яшчэ далей развіваць гэта ўсё. А сапраўды, ці можа гульня праз перанос з яе дайсаў раптам патрапіць у спіс навыт? Можа. Перанос дайсаў гэта вельмі стварае хаос. Ну, яно вельмі стварае хаос. Чым у любыя сістэмы, якія я магу прадумаць і зрабіць як бы такую сістэму бягучую, я магу назіраць і паступова як бы паляпшаць. Пераносы вельмі збіваюць усё, і гэта альбо будаваць сістэму літаральна на пераносах дайсаў, то бок на гандлі дайсамі, нешта такое. І на гэта разлічваць, і ну так будаваць яе абсалютна. Але гэта зусім іншая сістэма, у якой яна ускладняецца ў разы. Тыпу ускладняецца і мне для назірання, і тым, хто просто жадае глядзець і глядзець, вось, і не вельмі замарочвацца, для іх занадта складана становіцца. То бок гэта трошкі выбіваецца ўжо. Некалькі будыначкаў гатова, цудоўна. Пасля страму перанясі, кай ласка мае балы з Black Mesa і Rimworld на Don't Start Together. Добра. Калі не забудуся, я магу забыцца просто нават. На Don't Starve ёсць 2 чалавека ў пулі і адзін пакрыўдзіўшыся на тое, што яго не паклікалі. Так і адбылося. Ёсць у нас адзін. Такі, о, шо гэта вы тут без мяне не паклікалі, а потым такі, давай залятай, такі, ой, ну нічога не ведаю, ўжо пакрыўдзіўся. Смешна. Так. Ды гэта жарцік, ВРВ Геймінг, шо ты? Жартікі жартуем. Шо ты ўжо там агрэсіўнічаеш? Ты агрэсіўнічаеш, шо ты агрэсіўнічаеш? Расслабься, все добра. Все добра у нас. Не, блин, да дзе моя індустрыя-то ўся? Дзе я закапаў? Не пашчасціла ім са мною. Рада. Угу. А гэта 3000 патрабую. Блин, грошыкаў не хапае ні на што. Што ж такое-то? Што не раблю, на ўсё грошыкаў не хапае. Тады амаль адразу вылецяць. Добра. Глядзіце, агульныя каапы я бы ладзіў тыпу са стрымерамі, з тымі людзьмі, хто будзе сам стрыміць таксама ў гэта паралельна. Ну, тыпу, мне падаецца, гэта цікавей, не? Ну, просто як фармат. Конечно, з гледачамі круто было бы, але я бы, можа, зрабіў бы, тыпу, нейкую зарубу, там, стрымеры, ну, перамешку, тыпу, шмат стрымераў, шмат гледачоў. Ось такое нешта. Там патэнцыйна на гэта мог ісці першы Unreal Tournament, ну, там, якога 2000 году. І там, по-моему, з гледачоў хтосьці далучаўся, калі не памыляюся. Ось, так што гэта было, у прынцыпе, адкрытая нармальная хрень. Трэба будаваць флотылу індыйцаў і ехаць гандляваць косткай, цукрам і папрыкай. Я гэта трошкі не зразумеў, там як бы ёсць гэтыя гандлёвыя караблі, я просто не зразумеў, тыпу, а што мне з імі рабіць так, куды мне іх адпраўляць? Ну, тыпу, ці магчымы гандаль. Я думаў, гандаль аўтаматычна адбываецца. Думаў. У гэтым Total War у мяне адбылася дзіўнасць. Я нікога не чапаў, але на мяне пачалі нападаць. Такім чынам, каб скончыць войны, Еўропа афарбавалася ў Польшчу. Захоп не планаваўся. Класіка. Так. Тут новы гарадок нейкі заснаваўся, ну, вырас. Таму што я чуў, як ён вырас. Не? Тут у нас форт. Адже літаральна яна зараз прагаварыла, што у нас нейкі тут гэты горад заснаваўся.
Нешта не бачу я нічога. Падманвае, хлусць усё. Вось он. Во, Брэст-Літоўск. У нас выбор ісці далей у тэхналогіі альбо пашыраць гэтыя самыя. Так, это шчасце дадае, гэта дае грошыкаў. Альбо тканіну ляснуць, альбо яшчэ ВРВ Геймінг ад цябе рэкамендацыя. У мяне толькі 2 універсітэта зараз. Мне варта яшчэ універсітэт ляснуць, каб просто па тэхналогіях уверх уляцець. Альбо мне варта ўсё ж такі эканамічна расці. Эканамічна мне там 2-3 тысячы прыбытку. Вось. І я нешта у сумневах. Праз мапу са свету адпраўляеш у рэгіёны Мадагаскар, Бразілія, бераг слоновай косткі і Інданезія. Ага. Эканамічна расці. Добра, 2 універсітэтаў тыпу хопіць, так? Просто яны, мне бы хацелася бы, ну, з таго, што плануецца, як бы, я думаю, на мяне нападуць. Я таму і як бы хацелася бы ад іх абараніцца, але мне і тэхналогіі патрэбны, якія ў мяне, напрыклад, зараз не развіваюцца. Канкрэтна ваенныя тэхналогіі ў мяне стаяць на месцы. Хаця з іншага боку, калі я раптоўна кіну ўсё ў ваенныя тэхналогіі, у мяне тут развіццё пойдзе просто каб здаяк. Паляціць прям. Раздзяленне сіл. Так. Это, конечно, ўсё цудоўна. Пойдзем на Москву ці дабіваць іншую краіну, там захопіш гатовыя новыя універы. Ну зразумеў. Так, добренько. Чат, глядзіце, час ужо прям час, трэба бегчы. Я буду скончваць. Заўтра мы гуляем у Нокс, мы працягваем далей гісторыю нашага траплянца ў іншы сусвет. Боба, не ведаю, як яго там насамрэч клічуць. Вось, по-моему, імя ў яго не даецца, гэта па сутнасці, як назвалі, так назвалі. Вось, ён трапіў у іншы сусвет і спрабуе яго выратаваць, таму што хто можа яго выратаваць, акрамя траплянца, правильно? Вось, старая гульня, але кайфовая, яна дыаблоид такі, падобна на Дыябла, але сюжэтная, типу, нешта такое. Складана патлумачыць, даволі весёлая, мы гуляем за магай, у нас там даволі весёлая сістэма магіі, рэальна адчуваецца, што прыходзіцца карыстацца ўсімі заклёнамі, не так то ўсё проста. На гэтым я буду скончваць, я буду перадаваць вас далей, мы пабачымся з вами заўтра вось на Ноксе, як я сказаў. Наступны тыдзень у нас будзе ўсё яшчэ па галасаванню, будзем усё яшчэ круціць рулетку, будзем усё яшчэ чысціць наш спіс, і таксама яшчэ і гульні, якія у нас даўно за іх не галасавалі, можа быць, калі спіс скончыцца раптоўна. Я, можа быць, дадам усё ж такі зніжу планку да, там, не ведаю, 4 месяцаў, альбо больш разумную гэтую штуку зраблю нейкім чынам. Паглядзім, карацей. Будзем па рэактыўнымі, няма чаго тут спяшацца, правильно? Як здарыцца, так і здарыцца. А на гэтым усё. Добра, я гляджу, хто ёсць. Хто у нас? Я бачу Люсівель. Creature Kitchen гуляе. Зараз я зазірну. Пакуль не зразумела, чым ён там займаецца. Давайте, добренько. Ляцім да яго, і там і пабачымся. Да пабачэння. Нікога няма, Люсівель ёсць. Добра, збіраецца рэйд. Я зараз яшчэ... Дзе моя чапка? Вось. Універ рассадніка вальнадумства. Зразумеў. Добренько, поляцелі.